В своем телеграм-канале вы пишете, я цитирую: «Как носитель белорусского языка, который провел значительную часть детства в белорусской деревне, имел в школе нормальные оценки по белорусской мове и литературе, хочу ответственно заявить: вымер и вымер». А почему вымер? Может быть, у вас был какой-то неудачный личный опыт? Есть ли белорусский язык сейчас в вашей жизни? Ну, чтобы так категорично заявлять. И в каком состоянии белорусский язык в Беларуси сейчас, на ваш взгляд? Смотрите, конечно, вымер — это художественное преувеличение некоторое, да, потому что лингвисты, наверное, со мной не согласятся, потому что формально смерть языка фиксируется позже, да, она фиксируется все-таки, когда реальные носители последние умирают, этого с белорусской мовой не произошло. Но за 11 гадоў жыцця ў Віцебску я сустрэў беларускамоўнага грамадзяніна толькі аднойчы на навуковай канферэнцыі. Гэта быў прафесар з універсітэта імя Машэрава. І гэта не унікальная сітуацыя Віцебску. У іншых гарадах Беларусі сітуацыя не нашмат лепшая. Па-беларуску ў Беларусі амаль не гавораць. И это не случайно, это понятно. В Беларуси ситуация. Ну, многие говорят про государственные репрессии. Действительно, с 2020 года многие белорусскомовные активисты встречаются с государственными репрессиями. В основном не за сам белорусский язык, а потому что белорусская мова это маркер оппозиции. Она и до этого была неким маркером оппозиции, но с 2020 года это стало гораздо ярче. И понятно, что к белорусскомовному скорее подойдет милиция, скорее проверит телефон, скорее посмотрит, что там, на что ты там подписан, и на тебе скорее заработают палку и применят эти самые государственные репрессии. Это действительно есть, но до 2020 года никаких массовых репрессий в сторону белорусскомовных не было. Белорусский язык и русский язык были формально в одном юридическом статусе. Я в школе, я учился исключительно в белорусской школе, в равной степени изучал русский язык и в равной степени изучал белорусский язык. У меня было одинаковое количество часов. Можно, конечно, сказать, что, ну я же, наверное, в школе на русском языке, это все-таки математику мне на каком языке преподавали? На русском, да? Хотя в Витебске была прекрасная белорусскоязычная гимназия, которая, на самом деле, насколько я понимаю, финансировалась гораздо лучше, чем русскоязычные школы. Вот. И туда можно было, родитель мог при желании и меня даже отдать в эту школу, в эту гимназию. Просто проблема в том, что мои родители этого не хотели, и большинство родителей этого не хотят, потому что большинство родителей хотят для своих детей лучшего будущего. Лучшее будущее открывает тот язык, который имеет больше носителей. Не случайно сейчас в самом депрессивном городе Беларуси и России вы найдете обязательно платную английскомовную школу. Это не просто так происходит. Вот казалось бы, да, где какой-нибудь там городок на 10 тысяч человек в Брянской области и английскомовная школа. Почему? Зачем? Потому что родители хотят, чтобы ребенок имел доступ к большим возможностям. Русский язык в этом плане не максимален, да, в смысле, это не максимальные возможности, английский больше, там, китайский, наверное, дает местами больше возможностей, вот. Но русский язык — это язык с числом носителей больше 200 миллионов. А в то же время белорусский язык — это язык с числом активных носителей несколько десятков тысяч человек, правда, активных, вот, прям вот практикующих постоянно носителей, несколько десятков тысяч. Если еще вычесть тех, кто вас не поймет на русском, прекрасно поймет, то там вообще, ну, как бы, какие-то незначительные очень цифры, да. Причем туда придется добавлять людей, которые в деревнях еще до сих пор говорят на трасянке, да, то есть не на белорусском литературном языке. Вот. И в этой ситуации, конечно же, он вымирает. Как это исправить? И на самом деле, вот когда просто белорусскомовные активисты говорят про возрождение языка, на мой взгляд, они во всех странах мира, на самом деле, сталкиваются с одним и тем же. Им нужно применять государственное насилие. Так было везде. У Израиля, у Чехии, у Латвии, на Украине. Везде применялось довольно сильное, довольно жесткое государственное насилие. В Израиле. Александр, минута. Минута. Да. Угу. В Израиле это вообще вот, часто просто ставят пример государства Израиля. Они же действительно возродили язык с нуля. Ну вот был прекрасный язык европейских евреев, идиш. Его в целом как бы уничтожило два государства. Третий Рейх и государство Израиль. Третий Рейх уничтожил его физически, да, уничтожило очень многих носителей идиша, собственно, в концентрационных лагерях. А государство Израиль добило. Просто жесточайшей языковой политикой. Вплоть до того, что действительно языковые активисты в Израиле могли подойти к вам на улице, если вы разговариваете на идише, и сказать: «Не говорите на этом свинособачьем языке, говорите, пожалуйста, на нашем литературном прекрасном иврите». Вот. И, к сожалению, других эффективных мер нет. И поэтому, когда говорят про возрождение языка, рано или поздно начинают говорить про государственное насилие. Даже один из ведущих этого шоу предлагал в том же эфире увольнять таксистов, которые не знают белорусский язык, да, из, собственно, сферы услуг. Увольнять просто людей, если они не ведают белорусскую мову. Ну, вот это Александр, время вышло. Белорусскомовного активиста. Я выступаю против Спасибо. Этого. Окей, Спасибо за ответ. Пытанне Яўгену Красуліну. Спадар Яўген, ну, памерла і памерла беларуская мова ў Беларусі, кажа Штэфанаў. Можа, ўсё менавіта так? Можа, мы баімся прызнаць рэчаіснасць, знаходзячыся ў такой нацыянальна арыентаванай бурбалцы? Ваши 5 хвілін. У якім стане беларуская мова ў Беларусі зараз, на ваш погляд? Так, конечно, дзякую, па-першае, за агульныя весавыя катэгорыі, па-другое, за 5 хвілін усяго. Уласна кажучы, ну, тут мой апанент ужо прызнаў, што памерла і памерла — гэта некаторае перабольшванне. І тут я магу таксама гэта пацвердзіць, бо вось я застаў савецкі час, так, вучыўся ў савецкай школе, калі беларуская мова знішчалася, вось як зноўку апанент казаў, з усім гэтым дзяржаўным гвалтам, конечно, ну, зноўку на вуліцах, так, на вуліцах білі за беларускую мову, білі ў школах, гэта пачалося яшчэ з 50-х гадоў 20 стагоддзя, калі прыязджалі дзеці ось з беларускіх вёсак у той жа Менск, яны ішлі ў школу і там сутыкаліся з дзецьмі перасяленцаў з Расіі, якіх вельмі шмат прыехала пасля Другой сусветнай вайны, і там іх просто білі за тое, што яны кажуць не на той мове. Так что тут гвалту хапала, і мы прыгадаем і рэформы, і рэформа 33 -го года, рэформа 50-х гадоў, калі беларуская мова набліжалася да расійскай зноўку праз увесь дзяржаўны гвалт, праз пакаранне тым, хто гэтаму супрацьстаяў, пазбаўленне працы, некаторых пазбаўлялі волі. Так что за савецкім часам, конечно, беларуская мова знішчалася вельмі актыўна, ну, як робіць любая імперыя, калі сутыкаецца з чымсьці для сябе чужым і што перашкаджае ёй цалкам, ну, скажем, асіміляваць той народ, ось, які яна жадае асіміляваць. Але і ў той час беларускамоўных было шмат, ось беларуская вёска, там у нас такое ўражанне вось складаецца, што ў вёсцы размаўлялі выключна на трасянцы. Не, там былі людзі, я сустракаў сам у сваім дзяцінстве, з цудоўнай беларускай мовай, вось годнай просто на тэлевізію, вось у якасці дыктараў ісці, яшчэ і тэмбры голасу такія былі прыемныя. А калі мы кажам пра постсавецкі час ужо незалежнай Беларусі, калі пайшла новая хваля вынішчэння, вось з 94 -го году, калі, ну, всем вядомыя падзеі адбыліся, пайшоў ціск, вось перад гэтым адчыняюцца ў Беларусі і ў Менску, у тым ліку тое, што было знішчана за савецкім часам, асабліва за часам Машэрава, беларускамоўныя школы, гімназіі, дзеці пачынаюць на перапынках размаўляць па-беларуску паміж сабой, то бок гэта ніякага прымусу, яны просто пераключаюцца на гэты моўны рэгістр. І там пачынаецца вось, скажем, не дзякуючы, а насуперак дзяржаве адраджэнне мовы. І паколькі у нас час абмежаваны, магу прывесці, ну, такія ілюстрацыйныя прыклады. Вось у адрозненне ад Александра мне ўсё ж таки пашчасціла, прычым у такія моманты, калі, ну, падаецца, ўсё, змрок упаў, мовы няма, народ адцураўся ад яе, еду ў тралейбусе, гэта, як цяпер памятаю, восень 21 году, стаіць побач групка невялічка падлеткаў таких, можа, судзячы па зместу размовы, яны збіраліся на наступны год поступаць в універсітэты. Я стаю, думаю: «Ну що ж вы, народ, па-расейску-то, як па замове, тут же пераходзяць на беларускую мову». Прычым у кампаніі двое вось гэтых падлеткаў, ну, яны відавочна з дамескам такой усходнеазіяцкай крыві. І вось, што цікава, дзяўчынка першая перайшла на беларускую мову, абсалютна вось так вось стаяць і пераходзіць на беларускую мову і пачынаюць размаўляць паміж сабой. І гэта, конечно, показала, что беларуская мова жыве і яна пачынае жыць, галоўнае, у гарадах і сярод вось гэтага маладога пакалення, што паказвае, што, ну, Минута. Тренд-то ідзе не на вынішчэнне, не на знікненне мовы, а наадварот. Тренд ідзе на аднаўленне. І зноўку вось, як Александру аднойчы пашчасціла на канферэнцыі сустрэць беларускамоўнага чалавека. Я на мінулым тыдні быў на дзвюх канферэнцыях у розных краінах. І там збіраліся беларусы з рознымі жыццёвымі шляхамі, з рознымі трэкамі, но ўсе яны размаўлялі па-беларуску. То бок вось гэтая ідэя беларускасці, беларускай мовы, як бы яе за савецкім часам не вынішчалі, не толькі за савецкім, за расійскім таксама, яна аказалася куды больш жыццездольнай, чым нам падавалася і нас пераконвалі. І ў выніку мы маем тое, што цяпер тренд беларускай мовы ідзе на ўздым. Дзякуй вялікі за ваш Так, адказ. Клаліся. Вопрос номер два. Александр, он вам. На обложке вашего видео с ответом на критику Идрака вы написали, да, на обложке «Я имперец» с вопросительным знаком. Это канал нарезок, извините, я сразу поправлю, это не я его не веду, я стримы делаю, я не делал вот эти вот видео. Ну, короче, ладно, ну давайте. Произведение закончим. Уже живет само своей жизнью, Да, как говорится. Да. Смерть автора. Да. Да. Вот. Хотя вы признаете, не готовы выступать против империи в защиту национальных государств. Я вас процитирую. «Думаю, что у империи есть свои преимущества, которые мне нравятся, которые я не буду отметать и говорить, что это зло». По-вашему, как белорусский язык оказался в положении вот, вымер и вымер? Да? Это вина Российской империи или Советского Союза, или, может, сами белорусы виноваты? Или вообще никто не виноват, а это естественный процесс? 5 минут. Смотрите, да, это хороший вопрос. Действительно, я вот как раз, чтобы как-то оппонировать Евгению, хотел бы его затронуть, так что очень прекрасно, что вы его именно сейчас затронули. Значит, касательно того, что в Советском Союзе была политика ассимиляции. Все-таки Евгений, видимо, вырос в советский час, и я так думаю, предполагаю, что белорусскую мову он выучил в советской школе. Все-таки я так предполагаю, что в советской школе он и белорусскую мову, и белорусскую литературу изучал. Причем я предполагаю, что часов у него было так же, как и у меня, в равной степени белорусского и русского. Это не политика ассимиляции. Такая политика ассимиляции, такую политику ассимиляции расстреливать надо за неэффективность. Вот. Если у вас политика ассимиляции заключается в том, что у вас в школах, в государственных, в основном институте бюрократии, в основном институте налаживания культурной политики преподают белорусский язык. Это просто, ну, я не знаю, это прям крайне неэффективные большевики были, если такую политику ассимиляции они проводили. Вот. Касательно того, как в Беларуси стал доминировать русский язык. Это, что скрывать? Русская мова, как и мова любой другой имперской краіны, не просто так появилась на какой-то территории. Она появилась тоже с использованием государственного принуждения где 200, 300 и так далее лет назад. Да? Ну, скорее, кстати, 200, потому что до этого бюрократия была недостаточно эффективной, говорили везде на том, на чем удобно говорить. Вот. Тут скрывать нечего. Действительно, русский язык тоже насаждался насилием. И касательно преимуществ империи, ну, одно из преимуществ империи, что, наверное, если бы мы были совсем из разных стран, мы бы сейчас пытались разговаривать на английском языке. Это преимущество Британской империи, что у нас есть один глобальный лингва франка, один глобальный язык, на котором всем удобно говорить, как на языке межнационального общения. Это как раз одно из тех преимуществ, которые я не готов отбрасывать, не готов говорить: «О, это все ужасно, давайте все разрушим». Вот. Касательно белорусского языка, белорусской языковой нормы. Это любая языковая норма. Вот Евгений сказал, что, оказывается, в деревнях во время Советского Союза говорили не на трасянке, а на прекрасной литературной мове. Ну, я бы посомневался в этом, конечно, потому что просто литературная мова – это очень искусственный конструкт. Это очень... Любая. Русский язык тоже. Потому что, ну, русский литературный язык, например, не приемлет слово «ложить», не приемлет слово «ихний». А это прекрасные русские слова. Это прекрасные русские слова, на которых разговаривают в деревне. Да? Но когда речь идет о литературной норме языковой, собираются ученые, собираются интеллигенты, обычно немного совсем. Они, дай бог, если съездят в пару этнографических экспедиций перед тем, как они соберутся, и вырабатывают языковую норму, игнорируя значительную часть культурного пласта и выписывая ее из литературной нормы. И значительная часть разговорного языка в литературную норму не попадает. Так везде, во всех странах. Я очень сомневаюсь, что в Беларуси по какому-то невероятному совпадению это не так, что в Беларуси, оказывается, крестьяне разговаривают на литературном белорусском языке, да, разговаривали, да, и деревенские жители. Любое навязывание единой языковой нормы в национальном государстве типа Беларуси – это тоже насилие, к слову, и убийство диалектов, потому что, разумеется, нет такого пространства на территории современной Беларуси, где от Бреста до Витебска все говорят на одном едином белорусском языке. Это просто невозможно. Но белорусские, в том числе национальный интеллигент, неважно, какую норму мы берем ли норму Тарашкевича, мы берем ли наркомовку, да, в любом случае это выписывание значительной части вот этих вот людей, которые говорят на живом белорусском языке, из белорусского языка. Мы берем и фиксируем белорусский язык, это вот это. Повторюсь, то же самое с русским, то же самое с чешским, то же самое с английским, с любым другим языком. Это просто вот в значительной степени это выписывание. Вот. Минута. Велина. Почему он оказался в таком положении, в котором оказался? Потому что в равной степени с русским языком пока поставили, а свободная конкуренция языка, у которого 200 миллионов носителей, языка, у которого, повторюсь, почти нет, ну, очень мало активных носителей, это смерть для малого языка. Он не может, малый язык не может в свободной конкуренции реально бороться. Ему нужна государственная поддержка, ему нужно государственное насилие в защиту этого самого языка. Без этого государственного насилия, к сожалению, малый язык не может всерьез противостоять языку большому, языку вот этому самому имперскому. Уложились. Дзякую, да, Хорошо, спасибо, спасибо. Большое. Другое пытанне, да, для спадара Еўгена. Для беларусаў за словам «імперыя» ўсё ж такі стаіць набор канкрэтных дзеянняў. Гэта генацыд беларусаў, пра які кажа Зянон Пазняк. У 17 стагоддзі знішчэнне паловы насельніцтва, удзел беларусаў у чужых імперскіх войнах на працягу больш за 200 гадоў, падаўленне нацыянальна-вызваленчага паўстанняў беларусаў і гвалтоўная русіфікацыя, і сціранне нацыянальнай памяці, сціранне ідэнтычнасці. Ўсё гэта вельмі канкрэтныя дзеянні. Як вы разумееце гэты досвед? І ці лічыце вы, што імперыя нясе смяротную небяспеку для беларусаў? Таму і беларуская мова апынулася ў становішчы, ну, Ну, калі такім трэба- становішчы, калі яе трэба нават ратаваць, так? Мгм. Ну, секундамерчык. Ага, дзякуй. Хвілінка. О, пять. От для мяне гэта неабходна. Ну, перш за ўсё, я ось тут бы хацеў запярэчыць Александру, бо ён крышачку так на хімерах будуе свае аргументы, бо ён кажа, што вось за савецкім часам беларуская мова, расійская мова выкладаліся аднолькава, зусім не. Для пачатку беларускую мову ўвогуле пачыналі вывучаць толькі з трэцяй клясы, як замежную фактычна. І потым, канешне, колькасць гадзінаў, якія адводзіліся на расійскую мову, літаратуру і беларускую мову, літаратуру, зусім не былі тоеснымі. На расійскую мову, літаратуру адводзілася куды больш часу. Так што тут, нават калі мы бярэм па адукацыі, я маўчу ўжо пра вышэйшую адукацыю, калі в універсітэтах увогуле не было беларускай мовы, і вось толькі там энтузіастамі, рупліўцамі маглі аднаўляцца нейкія курсы, вось тое, што было ў 20-х годах, канешне, у 70-е, 80-е і блізка нічога не было. І тое, што за часам вучобы Александра больш-менш зраўнялася, скажем так, па гадзінах, но не па маштабах прымянення у беларускай адукацыі руская мова і беларуская мова, гэта дзякуючы таму, што беларуская мова прадэманстравала сваю жыццяздольнасць. Вось калі б гэтага не было, як Александр казаў, памёрла і памёрла, ўсё. Не памёрла, і з'явілася вельмі шмат людзей, якія замовілі, каб беларуская мова была ў Беларусі. Гэтая маса людзей была дастаткова вялікай дзеля таго, каб, ну, скажем так, аднавіўся вось гэты дзяржаўны, хаця б намінальны інтарэс да беларускай мовы. І нават Лукашенко быў вымушаны казаць, што без беларускай мовы мы знікнем усе. Хоць зноўку, ну добра. Што тычыцца імперыі, яе дабрадзейнасці і непасрэдна што тычыцца беларусаў імперыі і тую і той небяспекі, якую гэтая імперыя несе. Ну, уласна кажучы, я так разумею, Александр, вы ж сачылі за Петербургскім эканамічным форумам, так, які ішоў. Вы там чулі, якія заявы гучалі, якія прагнозы там гучалі наконт асабліва прымянення ядравай зброі. Ну, тут немагчыма было так абысці міма гэтыя ўсе з'явы і заявы. І прычым гэта ж не толькі Піцерскі форум, гэта гучыць практычна нон-стопам. Я думаю, усе пагадзяцца, што з боку Расіі ідуць вось гэтыя пагрозы нанесення удару ядравай зброі, а тое, што гэта прывядзе да глобальнага канфлікту, ну, мала хто сумняецца. Так і вось вам адказ, можна доўга там не разважаць пра пагрозы імперы. Вось вам канкрэтная пагроза, смяротная пагроза для ўсяго чалавецтва, якая зыходзіць вось з гэтай самай імперы, якая атрымала удар вельмі моцны, якая утраціла кантроль над тэрыторыямі, якія яна лічыць сваімі. Зноўку тут прыгадаем Дугіна, так, з ягонымі заявамі і пра Паўднёвы Каўказ, і пра Цэнтральную Азію. Я маўчу уже там, і ён маўчыць пра Беларусь, бо ён упэўнены, як і шмат якія расейцы, што Беларусь — гэта ўжо іхняя. Вось украінцы там штосьці яшчэ вякаюць, дык задушыць іх трэба. Таксама пагроза імперыі, якая, калі мы там пра ядравы канфлікт кажам тэарэтычна, вось вайна імперская в Украіне — гэта вельмі канкрэтна. І тое, што тыя ж беларусы зараз знаходзяцца пад пагрозай уцягвання спачатку ў канвенцыйны канфлікт супраць Украіны, супраць Польшчы, супраць краінаў Балтыі. Хвілінка. Это тое, што несе з сабой імперыя. Вось Расійская імперыя, можна разважаць шмат, чаму Расійская імперыя апынулася вось менавіта такой, ну, ніякай не станоўчай, ні зводнага боку. Там у Брытанскай імперыі яшчэ пакалупаюцца, вось дыскусія, гляжу, у ангельскамоўнай сферы, і яны знойдуць штосьці станоўчае з вялікай цяжкасцю. Нават людзі з былых калоніяў, там нігерыйскія пісьменнікі, напрыклад, яны і палітыкі у тым ліку, яны знаходзілі штосьці станоўчае ў гэтым. Вось у Расійскай імперыі станоўчае ой як цяжка знайсці. Адзінае, што яшчэ Чаадаеў казаў, ось тэрыторыя ад акіяну да акіяну — гэта адзінае, што чым можна ганарыцца. І дзеля таго, каб гэтую тэрыторыю захаваць, вось і патрэбна асіміляцыя. Бо зразумела, як толькі застаюцца парсткі мовы той жа беларускай, усё, імперыя трэсне рана ці позна. Дзякую, Час выйшаў. спадар Евген. Так. Ну што, такі заход на трэцяе пытанне, яно будзе да Александра. Вот вы убеждены, что восстановление исторического языка возможно только путем государственного насилия. Я процитирую вас. А зачем оно? Чтобы что? Вы зачем это хотите делать? В кружках белорусскую мову вывучайте, ради бога. Отстаньте от людей. Людей не насилуйте. Александр, а что вы понимаете под государственным насилием? Как вообще насилием можно назвать возрождение белорусского языка в эру, когда насилие — это десятки тысяч пострадавших от репрессий Лукашенко, десятки тысяч насильственно депортированных из страны, когда миллионы погибших в войне Путина с Украиной? Пять Да, минут. Я понимаю, это прекрасная логика. Я вам предлагаю на этом основании, вот, ну, ладно, вам не конкретно, но абстрактному человеку с такой логикой я предлагаю на этом основании, раз у нас насилие — это миллионы погибших в военном конфликте, это десятки тысяч репрессированных, на этом основании избить жену свою. Потому что ты вот избиваешь жену, но это ж не насилие, это ж немного. Там вот миллионы погибших, а тут всего лишь какая-то жена. Да, но это просто ерунда. Насилие имеет, конечно, градации, есть просто разные уровни насилия, но это не отменяет того, что и то, и другое насилие. Насилием я считаю, вот, например, ваше предложение, вы же предлагали увольнять таксистов, если они не знают белорусский язык. Это насилие, государственное насилие. Человек работал десятилетиями, жил в стране Беларуси. Это его страна, он там родился, он гражданин этой страны, он разговаривает на языке, на котором говорит большинство граждан этой страны, подавляющее большинство, и его увольняют, потому что он недостаточно владеет белорусской мовой. Это отличный пример государственного насилия. Отличный пример государственного насилия – это Языковые квоты в медиасфере, на телевидении и радио, когда вам просто государство приходит и говорит: вы можете разговаривать на русском не больше, ну или на любом другом языке, на английской мове тоже это обычно касается, не больше вот X, не больше вот такого процента, а дальше вы обязаны говорить на другом языке. Вот. Несмотря на то, что думают ваши слушатели, несмотря на то, что думают ваши зрители, вы просто должны вот делать вот так вот, а не иначе. Обычно это насильственное такое же переведение всей бюрократии на государственный язык, а не на язык, на котором удобно бюрократии общаться с человеком и человеку с бюрократией, да, как будто бы человек и бюрократия — это не отношения, знаете, потребителя и человека, который оказывает услугу, да, какого-то вот обслуживающего персонала. Это какой-то крестьянин пришел к барину, и будь добр, выучи язык, который барин хочет от тебя видеть. Да, вот так вот, пожалуйста, на коленке стань, и вот с нашим национальным государством разговаривай на коленках на том языке, на котором наше национальное государство хочет его слышать, а не на том, на котором тебе удобно. Ты вот платил налоги, да, ты там, не знаю, служил в армии белорусской, вот, а теперь ты, пожалуйста, вот перестраивай полностью себя, ломай через колено, потому что мы захотели культуру возрождать. Мы захотели вот так вот делать. Это все, конечно же, государственное насилие. Если белорусский язык возрождается без этого, у меня к этому нет никаких вопросов. Касательно цитаты про кружки, там дальше было как бы через запятую, что, конечно же, и в школах преподавание белорусского языка должно быть, если оно добровольное. Никаких проблем с этим нет. Хочу отметить, что у меня, например, касательно российской тематики выходил отдельный ролик про то, как ужасно, отвратительно действует российская бюрократия, которая навязывает русский язык на захваченных территориях, где я отдельно говорил, что то, что людям не дают выбор, не дают право выбирать украинский язык на этих территориях в школах, хотя формально по закону в Российской Федерации должен быть такой выбор. Это отвратительно, это неправильно. Вот. И отдельный ролик у меня про это. Вот прям большой. Это не только в сторону русского языка такое притеснение работает, в сторону, например, украинского тоже, да, такое случается. Так что в непоследовательности меня тут точно не обвинишь. И все очень просто. Если вы не прибегаете к государственному насилию, все прекрасно, как бы ради бога. Но когда вы начинаете к нему прибегать, это просто несправедливо. Потому что 200 лет какой-то чиновник, умерший имперский, навязывал один язык, это не повод сегодня превращать живых людей в объект исторической мести национального государства. Это не повод сегодня насиловать людей, которые к этому умершему чиновнику не имеют никакого отношения. Все очень просто, на мой взгляд, и очень понятно. И на самом деле текущее положение языковое в Беларуси, на мой взгляд, абсолютно нормальное. Да? То есть если мы уберем государственные репрессии в сторону просто любых политически активных граждан, да, хочу отметить, к слову, тут, что не только это касается белорусской национальной оппозиции, да, русских националистов к десятым годам просто не осталось в Беларуси, да, хотя были и движения РНГ и прочее, они пропадали точно так же, как пропадал там Виктор Гончар. Просто люди пропадали, да, это вот такого уровня репрессий были в сторону русской национальной оппозиции в Беларуси, да. И если вот это убрать, это просто отвратительные метаморфозы государства под влиянием Лукашенко, то в целом языковая политика, где русский и белорусский на равных существуют, это вполне себе, на мой взгляд, правильно и грамотно, и довольно справедливо и милосердно. Спасибо. Спасибо. Спадар Яўген, пытанне да вас. Аляксандр Штефанаў кажа пра адраджэнне мовы, ну вось толькі праз гэты дзяржаўны гвалт. А ці можа быць інакш? Ці можа быць адраджэнне мовы не зверху, а знізу? Калі беларусам у кайф размаўляць на матчынай мове, калі бізнес гэта бачыць, ну вось як было са «Зробім Архітэктс», які ўсю дакументацыю вялі па-беларуску. Калі бізнес таксама пераходзіць на беларускую мову самастойна і замест гвалту мы бачым рэакцыю дзяржавы на грамадскі запыт. І ці заўсёды адраджэнне мовы гэта дзяржаўны гвалт на ваш погляд? Ну, па-першае, я б тут хацеў казаць вось па тых словах, якія прагучалі раней. Канешне, гэта вельмі дзіўна казаць, што беларуская мова і расійская мова ў Беларусі знаходзяцца ў аднолькавым стане. У першую чаргу праз палітыку дзяржавы і стаўленне дзяржавы да гэтых моваў. Я б тут параіў Александру звярнуць увагу на сесію, якая зараз праходзіць у Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, у камітэце па правах чалавека. Там будзе прадстаўлена справаздача па парушэнні правоў чалавека ў Беларусі. І у гэтай справаздачы таксама ўключаны пункт па рэпрэсіях супраць беларускай мовы і носьбітаў беларускай мовы у Беларусі, дзеля таго, каб, ну, не было вось гэтай ілюзіі, што ў Беларусі ўсё так цудоўненька, раўнапраўненька і сплошное двуязычие. Потым яшчэ адзін момант, які выклікае запярэчанне, гэта пахаванне. Вось Александр так імкнецца крышачку пахаваць усіх хуценька, то мову, то чыноўніка імперскага. На жаль, імперскія чыноўнікі не вымерлі, яны працягваюць квітнець у Беларусі і працягваюць сваю палітыку па асіміляцыі і, уласна кажучы, па старанным сціранні мяжы паміж Расіяй і Беларусій. Гэта адбываецца не толькі ў моўнай сферы, гэта адбываецца шмат у чым, у тым ліку, напрыклад, гэта фармаванне серады існавання беларусаў. Вось калі знішчаюцца гістарычныя будынкі і знішчаюцца тая архітэктура, якая можа нагадваць і служыць падмуркам для ідэнтычнасці еўрапейскай, чым, уласна кажучы, беларуская нацыя заўжды была часткай Еўропы. І будоўля вось гэтых самых з залатымі цыбулькамі псеўдарасійскіх цэркавак, каб людзі вось не маглі разабрацца, дзе яны знаходзяцца: яны знаходзяцца ў Менску, сталіцы Беларусі, ці вось у гэтым Мухасранску, што на Клязьме якой-небудзь. І такім чынам у Беларусі, канечне, ідзе палітыка асіміляцыі вельмі моцная. Зноўку звярніцеся, калі ёсць сумненне, да дакладу вось гэта, які будзе прадстаўлены у гэты час. Што тычыцца адраджэння мовы, гвалту, ну, тут зноўку мы заўважылі, што Александр крышачку тут лукавіць, праводзячы вось, выкарыстоўваючы слова «гвалт», і тут жа спрабуе выклікаць асацыяцыі, што вось будуць хадзіць людзі з кійкамі, там камісары ў пыльных шлемах і страляць і біць тых, хто не будзе размаўляць па-беларуску. Насамрэч гэта, канешне, зусім не так. Вось гэта, дарэчы, тая пужалка, якую выкарыстоўвалі яшчэ ў пачатку 90-х, так, тое, што прывяло да вось, скажем так, дало падмурак. Хімера. Ніхто не страляў, ніхто нікога не біў, нават за тое, калі не ведаў слова «рыдлёўка». Быў такі мэм на пачатку 90-х. Уласна кажучы, вось калі я кажу, што беларуская мова вельмі жыццяздольная, гэта дэманструе якраз тое, што можна не выкарыстоўваць гвалтоўных метадаў. Будзем казаць мовай Александра: гвалт — гэта вось гвалт, калі б'юць, калі кідаюць у турмы, калі сажаюць і гэтак далей. Мяне ніхто не прымушаў перайсці на беларускую мову. Гэта мой свядомы выбар, як і выбар тых людзей, з якімі я сутыкаўся ў сваім жыцці. І, уласна кажучы, я ось з 98 -го году у Беларускім дзяржаўным універсітэце выкладаў па-беларуску, і можна там, ну, уласна кажучы, два выпадкі было, калі я з боку студэнцкай аўдыторыі сустрэў, ну, скажем, не запярэчанне, а такія пытанні, што «а мы тут з беларускаязычного потока». Ну, я кажу: «Ну, мае спачуванні». Вось. І потым у мяне былі студэнты з Китаю, у мяне Минутка. былі студэнты з Туркменістану, і яны цудоўна разумелі, што я казаў, і спрабавалі нават перайсці на беларускую мову ў размовах са мной. Так што тут усё нармалёва з матывацыямі. Галоўнае, каб была матывацыя. І паколькі часу мала, адразу тэзісна пераскочым да гістарычных прыкладаў, масы гістарычных прыкладаў, калі мовы адраджаліся чыста на энтузіазме. Бо людзі хацелі, людзі прагнулі гэта, гэта вельмі істотна. Уласна кажучы, вось нас таксама спрабуюць пераканаць, што мова — гэта толькі сродак, ну, скажем так, Адзін. общения між людзьмі. А насамрэч гэта ж першы сродак ідэнтычнасці. Гэта мы, гэтая мова. І вось калі людзі хочуць быць мы, яны, канешне, яе будуць адраджаць. І зноўку правяду і свой прыклад, і прыклад сваіх калегаў: ніхто ім не даплочваў за беларускую мову. Час Ніхто скончыўся, спадар Іван. не заганяў. Усё было дабрачынна. Дзякую. Дзякую, А дзякую. можно, Евгений, еще просто как очень коротко А давайте, закончить? Александр, Один я прошу пример, прощения, один пример. У нас будет возможность, у вас будет возможность задать вопрос Евгению, Евгений будет возможность задать вопрос вам. Если Это в целом мы хорошо предусмотрено. идем по таймингу, кажется, что мы сможем себе позволить еще немного после вопросов поболтать вот в формате Хорошо. минута против минуты. Спасибо. Сейчас Ну можно так, не, занадта мы дысцыплінаваны. Ну, прабачце, дзяржаўны гвалт у медыа адбываецца. Да, медийный гвалт. Сейчас можно попить водички, перейдем ко второму раунду. Тут будут уже такие прям вопросы самые разнообразные. Что называется, шаг в сторону от общего потока сделаем небольшой. Я сам попью водички, с вашего позволения. Четвертый раунд. И, нет, раунд второй. Вопрос четвертый. Александр, вам вопрос. А почему белорусам будет хорошо с государственным насилием на русском языке? Потому что с малых лет окружающая среда тебя принуждает любить по-русски, думать по-русски, возможно, дальше воевать за Россию, как это делают малые народы, да, например, буряты, татары, башкиры, ну, мы знаем эти примеры. А почему белорусский язык не нужен белорусам, на ваш взгляд? Смотрите, я уже объяснял, почему, на мой взгляд, так происходит, почему белорусы выбирают для своих детей русский язык. Потому что люди, которые выбирают язык для детей, выбирают в первую очередь как бы язык, который даст ребенку максимум возможностей. Потому что родители, сволочи, такие детей любят и хотят им хорошего будущего. Вот. И в основном есть исключения, то есть тут же надо признать, есть исключения, есть белорусскомовные школы, до сих пор они существуют, люди до сих пор, и некоторые, да, в основном по идейным причинам хотят отдать своих детей в белорусскомовные школы и отдают до сих пор, да, и происходит все еще там при режиме Лукашенко, они существуют, да, где и математика, и другие предметы преподаются на белорусском языке, и там получается вот прям носители, редкий случай, когда из этой школы реально выходит носитель белорусского языка, который думает на белорусском, да, я, честно говоря, я думаю, что у нас сейчас в эфире, ну, мы такие носители на половину, да, все-таки в основном думаем по-русски, да, и белорусский язык используем как второй язык, да, а не как... Что такое? Да, а не как первый. Вот. И это в целом последствия выбора. Касательно того, почему на русском лучше. Ну, вообще, моя позиция простая. Да? Язык преподавания и язык, который изучение для ребенка, должен выбирать родитель. И если есть спрос на преподавание на английском языке, это должен быть английский язык. Да? То есть все в рамках разумного, потому что понятно, что нельзя налоги тратить на то, чтобы один язык учил, не знаю, язык, один, извините, школьник учил язык древних ацтеков, да, ну, такого, наверное, нельзя организовать. Вот. Но если у вас там, например, в городе есть спрос, 5000 человек хочет учиться на английской мове, ради бога, сажаем энное число классов, нанимаем учителя, который будет на английском все это преподавать, занимаемся. Если хотят такое же количество учиться на белорусском, ради бога, занимаемся этим. Это очень, на мой взгляд, простая и, на мой взгляд, правильная позиция. Повторюсь, хватит воспринимать государство как господина, хватит воспринимать государство как что-то такое священное, к чему нужно на коленочках аккуратно подходить и смотреть, чтобы оно не злилось, на каком языке вы разговариваете. Государство – это штука, которая должна вас обслуживать. Если вы хотите для ребенка английский язык или испанский язык или русский язык, и есть такая реальная возможность у государства на ваши налоги это сделать, значит, этого нужно требовать. Значит, это то, как правильно это организовать. Понятно, что в текущих условиях такой язык в основном будет русский. Вот в текущих условиях Беларуси. Я думаю, что, кстати, это приведет к популяризации польского языка тоже в Беларуси. Такая политика, да. То я думаю, что многие будут выбирать польский, потому что там тоже богатый рынок, можно будет переехать, у многих культурные связи, там у каждого третьего карта поляка, преувеличиваю, но суть вы, я думаю, понимаете. Вот. При этом есть неприятные последствия для белорусских националистов. Такой свободный выбор приведет к размыванию идентичности. Такой свободный выбор приведет к тому, что белорусская мова не вывезет конкуренции с польским и с русским, и с английским тем более. К сожалению, так. Да? Евгений говорил как бы как примеры такого возрождения белорусского языка, что он живет, что там как бы студенты переходили на белорусский язык, да, с русского. Ну, как бы это все прекрасно. Мы после пар на латыни разговаривали, но почему-то этот язык называется мертвым до сих пор, да. Все-таки язык реального живого общения в Беларуси – это не белорусский. То есть белорусский язык, он, ну, я повторюсь, это преувеличение, что он вымер. Да, там как бы у него есть какое-то число носителей, это несколько процентов населения. У него есть какая-то сфера, в которой он распространяется, в основном это сфера политическая, да, сфера такая оппозиционная. Вот, он не умер, не вымер, да, но такими темпами он вымрет. Вот, и без применения сильного государственного насилия. Повторюсь, если Евгений не призывает к государственному насилию, если никто тут не призывает к государственному насилию, у нас, наверное, нет с вами возражений. Если вы реально против языковых квот, если вы против того, чтобы, вот как предложил ведущий, таксистов Минутка. Увольнять за то, что они не знают белорусский язык, если вы против вот этих вот мер, то у нас не... Я думаю, что мы с вами согласимся. Я не против любого языка. Мне было интересно вывучаць беларускую мову, мне было интересно читать белорусских пісьменнікаў. Я не против любого, в смысле, языка. Мне интересно латынь было изучать. Это просто интересно. Я как гуманитарий, мне интересно вот этим всем заниматься. Но когда я смотрю на это с точки зрения практики, с точки зрения практичности, я понимаю, что, конечно, людям удобнее говорить на языке, у которого больше носителей. Я людей не хочу насильно переубеждать в том, что, а вот смотри, мне этот язык нравится, этот язык я считаю твоей родной мовой, будешь его изучать. И не важно, что ты думаешь по этому поводу. Вот это вот единственное, против чего я выступаю. Дзякую. Дзякую. Да, спасибо. Спадар Яўген, на ваш погляд, ці можа беларуская мова стаць абаронай беларусаў ад агрэсіўнага рускага свету? Свету, які часам ваюе з краінамі суседзямі, жыхароў якіх рускія называюць рускімі. Чаму беларуская мова патрэбна беларусам, на ваш погляд? Ну, у першую чаргу таму, што, і гэта зноўку адказ Александру. Вось Александр, заўважылі, ён увесь час так спрабуе вельмі спрасціць сітуацыю, што, маўляў, ну, зноўку памерла і памерла, так? Насамрэч мова ўсё ж такі гэта вельмі істотны складальнік чалавечага быцця, чалавечага існавання. Гэта, як я ўжо казаў, не толькі сродак абшчэння, гэта яшчэ і адзін з найпервейшых інструментаў самаідэнтыфікацыі. Вось чалавек праз мову, ён сабе атаясамляе з пэўнай групай, з гісторыяй гэтай групы, з культурай гэтай групы, і, адпаведна, ён далей дзейнічае вось у гэтай групе, і гэтая група робіцца ягонай серадой існавання, для якой ён усталёўвае правілы. Вось калі зрабіць тое, што прапануе Александр, ну вось так, як ён распісвае перспектывы расійскамоўных беларусаў, ну, уласна кажучы, тут вельмі складана знайсці нейкія плюсы у перспектывах для беларусаў, так? Бо зноўку вышэй мы з вами размаўлялі, што прапануе імперыя беларусам. Яна нічога добрага не прапануе, ніякіх перспектыў. І можна нават адсачыць па тых прыкладах, якія цяпер прыносяць высілкі беларускага рэжыму у галіне адукацыі. Фактычна адукацыя уніфікуецца з Расіяй і, галоўнае, яна мілітарызуецца. Вось вам перспектывы выбару расійскай мовы. Вашыя дзеці, яны не пойдуць у фірмы, там, скажем, на расійскай мове общаться с китайцами, с американцами, з еўрапейцамі. Яны не пойдуць кудысьці на тэхналагічныя прадпрыемствы, общаться зноўку з іншаземцамі па-расейску. Яны, для іх рыхтуецца, вось просто неонавымі літарамі напісана на сістэме беларускай адукацыі цяперашняй: вы пойдзеце ў гарматнае мяса для той самай імперыі. Вось потым будзе пытанне Александру, можам пачынаць гатаваць адказ на яго. Якая карысць у бацькоў беларускіх абіраць вось такую будучыню для сваіх дзяцей? Быць гарматным мясам для расійскай імперыі. У інтэрнэце шмат відэаролікаў пра лёс гэтага расійскага гарматнага мяса на фронте ва Украіне. Вось пакажыце гэта бацькам і скажыце: вы абіраеце вось гэта для сваіх дзяцей? Ну а далей зноўку вяртаемся да беларускай мовы і істотнасці гэтай беларускай мовы для беларусаў. Вось тое, што яна якраз вызначае нашую самастойнасць, нашу асобнасць і нашу прыналежнасць да чалавецтва. У свеце зараз колькі, ну, каля 7000 моваў. Вось як лінгвісты, і не толькі лінгвісты, гэта зараз ідзе ўжо ў больш шырокія масы, гэтае разуменне, што любая мова каштоўна для нашага свету. Любая мова гэта унікальны код для апісання гэтага свету, для разумення гэтага свету. І галоўнае, гэта не толькі для носьбітаў гэтай мовы істотна. Гэта істотна для носьбітаў іншых моваў. Вось ну, зараз можа, крыху так вымушана, як бы з радасцю тут запляскаў бы лядоньцы Александр, вось ён гвалт. У рамках інтэграцыі я вывучаю літоўскую мову, я атрымліваю такі кайф ад гэтага. Уласна кажучы, вось вывучэнне літоўскай мовы, у мяне была ідэя таксама, бойцеся, Александр, была ідэя пры незалежнай Беларусі, нармалёвай, свабоднай, дэмакратычнай, увесці у беларускіх школах вывучэнне літоўскай, бо праз літоўскую я пачаў куды лепей разумець беларускую мову. І гэта вось, ну, мала таго, што вывучэнне іншых моваў, сваёй таксама, а свая мова, кожны дзень фактычна адкрыццё цікавае у гэтай мове. І, дарэчы, ну, потым мы да гэтай тэмы яшчэ звернемся, нікуды мы ад яе не вынікнем. Ось і гэтае вывучэнне сваёй, перш за ўсё, мовы дае нам будучыню у адрозненне ад адцурання ад гэтай мовы і перспектывы распушчэння у імперыі, якую Александр так рэкламуе. І у выніку, я думаю, што шмат хто з бацькоў вось тут зноўку, чаму беларусы пачынаюць вяртацца да беларускай мовы? Трэба казаць дзякуй Расеі, у тым ліку такім людзям, як Александр, яны даюць цудоўны адмоўны прыклад, чаму мы павінны заставацца беларусамі. Час. Дзякуй вялікі спадару Ген. Ну что, у нас следующий раунд, третий. Он будет в формате того, что вы задаете друг другу вопросы. Формат тот же. Один спикер задает вопрос другому. Те же 5 минут на ответ по таймеру. Вопрос Александра Штефанова Евгену Красулину. Калі ласка. Евгений, у меня очень простой вопрос. Вы за или против, чтобы язык для своих детей выбирали сами родители, а не государство? Дзякуй. Я за Час тое, пайшоў. каб бацькі жылі ў такой дзяржаве, дзе ім не даводзіцца абіраць паміж мовамі. Скажем так, у дзяржаве мусіць быць адна базавая мова дзяржаўная. Вось, калі, канешне, гэта дзяржава з'яўляецца, ну, больш-менш монанацыянальнай, як Беларусь, скажем. Конечно, у нас ёсць меншасці, это ўсе ведаюць, і габрэі, татары, палякі, у тым ліку літоўцы пражываюць. І гэтыя меншасці, безумоўна, маюць права захоўваць свае ідэнтычнасці, захоўваць свае вывучэнне сваёй мовы, але базавая мова ўсё ж такі беларуская, гэта тое, што нам неабходна дзеля таго, каб выжыць, дзеля таго, каб гэта імперыя, якая пагражае ўсім, і ў першую чаргу суседзям, і ў першую чаргу нам, вырашыўшы, што мы слабое звено і мы лёгка пагадзімся на тое, што наша мова памёрла і памёрла, і ўсё. Не, вось гэтая база з'яўляецца для нас той абаронай, якая і не дасць нам распусціцца ў імперыі і аддаць наших дзяцей вось у гэтае гарматнае мяса для разнастайных Ответ нет, вы авантур против гэтай того, чтобы імперыі. родители выбирали просто. Я уточню, вы уже уходите Значит, немножко. Вы против того, чтобы у Александр. родителей был свободный Дайте выбор час, языка для Александр, детей? дайте, пожалуйста, мы да, формат. Давайте соблюдать Вось, формат. а далей бацькі могуць абіраць. Калі ласка, калі яны хочуць, каб дзіцёнак вывучаў дадаткова ангельскую мову, хай вывучае іспанскую, цудоўна, французская, нямецкая, суахілі, кітайская, шыкоўна. Чалавек, які валодае дзвюма мовамі і болей, у яго, канешне, як усе разумеюць, на рынку працы перспектывы куды лепшыя, чым для чалавека, у якога толькі адна мова. І вось тут зноў я, дарэчы, мае сябры неяк у Літве гадкоў 10 таму абралі для сваіх дзяцей расійскую мову. Вось у іх літоўская мова, ўсё, но другой мовай, дакладней, трэцяй пасля ангельскай, яны абралі расійскую мову. Там, конечно, мы жартавалі, что как палонных дапытваць, но, дарэчы, досвед быў не самы лепшы, не здолелі маладыя літоўцы засвоіць расійскую мову, ды і, уласна кажучы, у хуткім часе матывацыя знікла, вось, дзякуючы зноўку паводзінам той же Расіі, пазіцыям, якія займаюць расейцы. Дарэчы, вось магу казаць маю матывацыю, чаму я перайшоў на беларускую мову. Будучы выхаваным у савецкай сістэме, якая была накіравана на вынішчэнне беларускай мовы, і гэта рабілася і на свядомым узроўні, гэта зганялася ў гетта. Вось там быў адзін канал тэлевізійны беларускі, там, бывала, гучала беларуская мова, но каму ён цікавы? Там нічога цікавага практычна не было. Вось, а потым я ўжо самастойна пачынаў абіраць, якая мова для мяне пасуе і для маёй будучыні, якая мова робіць маё жыццё камфортным і будучыню, ну, скажем так, добрай і камфортнай таксама. І вось я свядома прыйшоў да беларускай мовы не ў апошнюю чаргу праз адмоўны прыклад Расіі, пражыўшы ў Маскве, скончыўшы Маскоўскі дзяржаўны універсітэт. Вось гэта быў мой свядомы выбар на карысць беларускай мовы. Бо я пагледзеў, што такое альтэрнатыва. Вось гэтая самая Расея з ейнай імперскасцю, з ейным расізмам, шавінізмам і гэтак далей. Для мяне гэта быў свядомы выбар. І калі бацькі ў Беларусі будуць абіраць, вось, уласна кажучы, ну, наше пакаленне наступнае, ну, наше, я маю на увазе ў сярэднім, так, вось хто зараз у нас на экранах, мы і наступнае пакаленне — гэта тое, для каго моўнае пытанне будзе стаяць востра, ну, больш-менш востра. А потым усё будзе вось без гэтага драматызму, калі бацькі, скажем, у Беларусі, так, беларускамоўныя бацькі аддаюць у школу, бо школа беларускамоўная, універсітэт беларускамоўны, дзяржава беларускамоўная, но пры гэтым, калі ласка, вывучайце іншыя мовы. Зноўку усе палохаюць, вось, як і Александр: гвалт, гвалт, будуць уламвацца ў дамы, правяраць, на якой мове вы размаўляеце. Не, канечне, такога не будзе. Усё будзе максімальна камфортна. Я сам, бывае, ну, я думаю, усе вераць, што я добра валодаю расійскай мовай. Я сам, бывае, пераходжу, асабліва там са старымі сябрамі, на беларускую мову. Ну, што пазітыўна, сябры на расійскую, сябры Час, самі час. на беларускую Час пераходзяць. скончыўся. Дзякую. Так. Дзякую. Спадар Яўген, ваша Ваше чарга. пытанне. Калі ласка, ваше пытанне да Александра. Ну, уласна кажучы, пытанне натуральна выцякае з папярэдняй нашай размовы. Александр, дык якія перспектывы вы бачыце для расійскамоўных беларусаў у гэтым свеце? Ну, очень простые, гораздо больше, чем для людей, которые знают исключительно белорусский язык. Да? Люди, которые, представим человека, который знает белорусский, к счастью большому, почти нет таких людей, которые знают только белорусский язык. Вот есть кто знает только польский, есть кто знает только английский, есть кто знает только французский, только русский. Людей, которые знают только белорусский, почти нет. Это неспроста. Это потому, что сам по себе один белорусский язык открывает очень малое окно возможностей. Очень мало число носителей, очень мало число там научной литературы, которая вам открывается актуальной с этим, очень мало контента на этом языке. Правда, то есть я уверен, что там ведущие, наверное, этого шоу стараются иногда на белорусском говорить, там, не знаю, какой-нибудь Нехта раз одну передачу в 10 штук делает на белорусском языке. И Драк Мирзализаде, с которого все началось, делает эти самые гутаркі на белорусской мове, да. Но все-таки, если сравнить это с количеством русскоязычного контента, русскоязычной научной литературы и так далее, ее гораздо больше. Перспективы связаны исключительно с этим. Да. В России вы можете поступить в университет, получить образование, встроиться в эту систему и получить какие-то перспективы. Они могут вам не нравиться, Евгений. Они могут вам не нравиться. Вам может показаться, что другие перспективы лучше. Может быть, это так и есть. Мое мнение, что у людей должен быть выбор. Может быть, им лучше изучать польский язык. Может быть, им лучше выучать единственный белорусский язык. Может, им лучше выучить английский язык, а может, им лучше выучить русский язык. Все-таки культурная связь белорусского и русского очень велика, да. Совпадение белорусского и русского языка тоже довольно большое, и это важно, потому что человек, который изучал белорусскую мову, может очень легко. Белорус очень легко встраивается в русскоязычное пространство. Ну, просто, то есть мы очень похожи. Да? У нас нет, почти нет определения свой-чужой. То есть одна из главных проблем при интеграции, что тебя не принимают за своего, у белорусов в России отсутствует. Правда. Ну, вот, то есть вот этой вот базовой проблемы нет. То есть ты в Москве Ну, можешь, мой досвед про это не сведчыць. Ну, добра. Такой, мы говорим про перспективы. Вот я вам говорю, перспектива, то есть если вы, например, почему-то хотите жить в Москве есть свои преимущества. Москва один из лучших городов Европы, на мой взгляд, на мой вкус, да. Там, на мой взгляд, очень хорошо жить. Мне очень жаль, что я не могу жить в Москве. Вот. И Минск тоже, кстати, прекрасный город, и Европы тоже один из лучших. Очень жаль, что вы не можете жить в Минске. Вот. И люди могут это выбирать. Я хочу просто обратить внимание, что Евгений, отвечая на мой вопрос, да, он как бы за или против того, чтобы родители выбирают, все-таки сказал, фактически ответил против. Потому что он сказал, что один язык должен обязательно навязываться государством. Один язык должен, вот, прям, преподавание должно быть на нем. Еще сказал, что государственный язык должен быть один. Напомню, что в Беларуси два, и их два по решению референдума. И еще до того, как Лукашенко захватил ЦИК, это был референдум, который назначен Верховным Советом в 1995 году. Это еще было до захвата Центральной избирательной комиссии. Это было и близко. Это было и близко, да. История, документы абстрактно очень можно. Хорошо, Евгений, какой мне документ нужно прочесть, чтобы понять, что этот референдум был неправильный? Какой документ? Почитайте вот Конституцию Беларуси 94 года. Прекрасно. И там будет про референдум неправильный. И паглядзіце, як разгортваўся Там будет про неправильный крызіс 95 -го году, гэта весна 95 -го году, што гэтым суправаджалася, якімі падзеямі. І, уласна кажучы, наступныя высновы юрыстаў, у тым ліку чальцоў Канстытуцыйнага суду, наконт адпаведнасці гэтага рэферэндуму и его Вопрос. Да, я понимаю. Смотрите, Евгений, я поясню, на всякий, что имеет в виду Евгений. Евгений ставит под сомнение саму законность постановки вопроса на референдуме. Но референдум назначался Верховным Советом, оппозиция не призывала его бойкотовать, БНФ призывал приходить голосовать против. Подсчет голосов шел под контролем ЦИКа, главу которого назначал Верховный Совет, оппозиционный Лукашенко. И на этом референдуме 80% белорусов проголосовали за государственный статус русского языка. Вам это может не нравиться, это вам могут показаться, это неправильные белорусы, вышедшие из советской ассимиляции и прочее. Но большинство белорусов выступало за две государственные мовы. Евгений выступает за одну. Да? И Евгений считает, что один государственный язык должен обязательно навязываться по государственной линии. Вот. И никакого свободного выбора у белорусов прекрасной Беларуси будущего Евгения не будет. Вот и все. Ну, уласна кажучы, дзякуй за тое, што вы так гэта дэшыфроўваеце мае думкі і маю пазіцыю. Ну, ўсё ж такі я вам параю, калі вас прадстаўляюць як гісторыка, звярнуцца да тых падзеяў, якія тады адбываліся. І тое, што Верховны Совет выступаў супраць таго, каб увогуле выносіць гэтае пытанне на рэферэндум, гэта супярэчыла Канстытуцыі у першую чаргу. То бок Лукашенко ўжо тады мусіў ісці лесам. І дэпутаты апазіцыі Беларускага народнага фронту на гэта старанна звярталі ўвагу. Вось яны сядзелі ў зале паседжанняў, адкуль іх, можа, Александр, вы не ведаеце як гісторык, но не гісторыкі гэта ведаюць. Іх адтуль выкінулі сілай. Гэта было збіццё дэпутатаў, якія маюць недатыкальнасць у любой сітуацыі, у любой. І пасля гэтага быў праведзены гэты незаконны ў першую чаргу рэферэндум. Па-другое, што тычыцца таго, што 80% прагаласавала за гэта, вялікія пытанні. Бо калі паразмаўляць з людзьмі, якія былі назіральнікамі ў той час, якія сядзелі ў камісіях участковых, у іх вельмі цікавая інфармацыя. Вось, на жаль, у той час не было яшчэ культуры збору інфармацыі, якая развілася ў нас дзякуючы таму, што Было. Есть отчет ОБСЕ. Каб людзі кшталту Александра не маглі казаць, што Лукашенко перамагаў на кожных выбарах з вынікам там 80-90%. Вось для гэтага у нас ёсць вельмі шмат падстаў казаць, што не было такога, не абіралі беларусы Лукашенко. Но нават калі тады, ну, можам скажем, адносная большасць беларусаў прагаласавала за расійскую мову, цяпер яны гэтак жа шкадуюць, як шкадуюць тыя, хто прагаласаваў у 94 годзе за Лукашенко. Я памятаю, як пасля 20-го году была вось гэтая хваля пакаянняў, што людцы, даруйце, я галасаваў за Лукашенко. Я прошу прощения, господин Евген, прабачце, калі ласка, Александр, если вы... Сейчас уже время вышло и у Евгения, и у вас, то есть если вы хотите оппонировать что-то, пожалуйста, эфир ваш на, Давайте скажем, 5 минут. Ну, То есть мне вы можете буквально разговаривать. Давайте мы поставим таймер и устроим, Буквально ну, чтобы минутку, это да. было. Да, я просто Пятиминутный поясню, батл. Пятиминутный по батл. Просто Давайте. буквально по поводу этого референдума. Это важно. В смысле, Евгений настаивает на его незаконности и противоречии Конституции. Конституция при этом принималась без всенародного обсуждения, без референдума. Да? То есть Конституция выбиралась советскими депутатами, коммунистами бывшими, перекрасившимися, писалась Конституция. Вот что такое Конституция. Ее легитимность очень низкая сама по себе. Это просто вот документ, написанный бывшими членами КПСС, без Это обсуждения оценка всенародного с вы- белорусами. Это факт. Вот это вот все факт. Нет. Вот и документ, написанный без всенародного обсуждения, факт. Документ, написанный бывшими членами КПСС, факт. Да, ну там, наверное, БНФовцы не все были бывшими членами КПСС, но принимался он с помощью голосов бывших членов КПСС. Других не было, других депутатов не было. Просто, ну, в смысле, не хватало иначе. Вот, касательно все-таки результатов референдума. Там параллельно с референдумом в тот же день выборы прошли парламентские. Лукашенко их не выиграл. И очень странно, что он решил фальсифицировать референдум, а не парламентские выборы в пользу своей партии. У нас есть отчет ОБСЕ. Па-першае, У нас есть Александр, вы мяне палохаеце. У нас Якая есть- партия Лукашэнкі? В смысле, ну, он формировал свою фракцию, да, мог бы сформировать и партию отдельную, и в свою пользу сделать парламент, да, но парламент, который Ох, был выбран в Александр, вы меня 1995 провокуете году, на лекцию по истории. был, вы можете, можете распоряжаться своим временем как угодно. Так вот, Лукашенко эти парламентские выборы не выиграл. Их выиграли коммунисты-аграрии, да, и этот парламент, который был выбран в тот же день, в который был выбран референдум, был оппозиционным. Именно его в итоге разгромил Лукашенко. Именно с ним связаны вот эти знаменитые события с захватом ЦИКа, да, отстранением Гончара, назначением Ермошина и так далее. Вот это вот с этим парламентом, этому парламенту потом в будущем противостоял Лукашенко. Далее у нас есть отчет ОБСЕ по поводу результатов этого референдума. Еще раз, это просто важно понимать, что мы, когда слышим Лукашенко и избирательный процесс, мы представляем те выборы, которые он проводил потом, во второй половине 90-х и в нулевых, которые, конечно же, смешные, никакими выборами они не являются. Да? Это выборы без выбора. Просто факт, что этот референдум таковым еще не являлся. ЦИК назначал парламент, тот самый парламент, который принял Конституцию, главу ЦИКа назначал. Этот же самый ЦИК организовал голосование. Наблюдение осуществлялось в том числе с парламентским контролем. Наблюдатели ОБСЕ написали отчет, тоже рекомендую всем его почитать. Вот, 80% белорусов, которые проголосовали за двуязычие, за официальный статус, государственный статус русского языка, это факт. Вот. Как Есть бы что он отказать, кому не прабачце, нравился. Вот и две всё. с половой хвіліначкі засталося. Давай. Евген, вы можете что-нибудь отказать, калі ёсць што. Ну, конечно, бо, уласна кажучы, гісторыя выбараў парламенту 95 -го году, нагадаю, яна расцягнулася да восені 96-го, вось да таго крызісу, калі Лукашенко, уласна кажучы, пры дапамозе расейцаў ліквідаваў канчаткова дэмакратыю ў Беларусі. І нагадаю вам, у 95 годзе Лукашенко актыўна вёў прапаганду супраць выбараў у парламент. І тады не здолелі ў першым туры абраць, не толькі ў першым, абраць неабходны кворум для паседжання Верховнага Савету 13 склікання. Былі прызначаны дадатковыя выбары па некаторых акругах, яны былі прызначаны нават на познюю восень 96 -го году, но не адбыліся зноўку па тых падставах, пра што я казаў. І такім чынам, уласна кажучы, Лукашенко вось праз гэты першы свой маніпулятыўны такі у сферы галасавання, выбараў, падвядзення вынікаў выступ, ён здолеў такі працягнуць у парламент большасць, як вы заўважылі, камуністычна-аграрную. Вось гэта, калі карыстацца вашай тэрміналогіяй, і была ягоная партыя. Тая партыя, якая Нет. у далейшым падчас крызісу 96 -го году не дазволіла давесці до конца вось гэтую ініцыятыву з імпічментам. Калі быў ініцыяваны імпічмент Лукашэнку. Но праз тое, што большасць у парламенце складалі вось гэтыя людзі, як вы слушна адзначылі, з камуністычным мінулым і, уласна кажучы, з мінулым вось як у самога Лукашэнкі, что я тут сижу, начальство маё ў Москве, галоўнае — мне выбіць з начальства рэсурсы. Вось кожны у меру сваіх здольнасцяў выбіваў з начальства рэсурсы. Вось, уласна кажучы, гэта тая палітычная сістэма, у якой вырас Лукашэнка, якую ён утвараў і, уласна кажучы, працягвае утвараць у цяперашні час. І тое, што беларусы, як вы кажаце, там Время. абіралі вось двухмоўе, так, магчыма, была значная частка беларусаў, якая прагаласавала за двухмоўе. Но Евген, тут ужо трэба час. казаць дзякуй Расеі, якая прадэманстравала за гэтыя 30 год беларусам, што гэты выбар быў неслушны, што гэты выбар прывёў іх да той сітуацыі, у якой яны знаходзяцца цяпер. Думка зразумела. І ў гэтай Думка сітуацыі зразумела. не толькі я, але і шмат хто іншы вымушаны жыць не ў Беларусі, а калі ты ў Беларусі, дык ты ў турме. Думка зразумела, дзякуй вялікі. Я лічу, што спрачацца можна без конца тут, таму пяройдзем ужо да фінальнага раунду, да фінальнага Давайте этапа. финальные вопросы. Возможно, у нас еще останется время для того, чтобы вы могли ответить друг другу на ответы ваших противников. Мне кажется, мы можем себе такое позволить. Все-таки итоговый такой вопрос сейчас будет, чтобы, так сказать, закрепить уже в красивой форме эти дебаты. Александр, начнем с вас. На ваш взгляд, с учетом того, что мы обсудили, с учетом того, что все-таки репрессии против беларускамоўнага насельніцтва зараз адбываюцца. Сейчас есть эти репрессии. Сейчас закрываются белорусскоязычные школы. Последние годы это вот видно, ну вот и это замечаем не только мы, но и правозащитные организации, которые отмечают, что сейчас есть гонение на белорусский язык. Какой, на ваш взгляд, должен быть статус у белорусского языка в свободной Беларуси? Это единственный государственный, это вымер и вымер, или все-таки хотя бы хоть какое-то исправление несправедливости, существующей эти годы? Какой статус должен быть у белорусского языка в свободной Беларуси? Но вы не можете просто, в смысле, вы не можете просто по решению какой-то группы условных оппозиционеров или интеллигентов отменить результаты голосования 95 года и просто навязать людям изменение государственного языка. Ну, просто это было бы несправедливым. В Беларуси может начаться какое-то широкое народное обсуждение, и люди имеют право высказаться за те языки и за ту ситуацию в языковой политике, которая им кажется правильной. Ну, то есть демократия работает так. И, на мой взгляд, ситуация с двумя государственными языками в Беларуси нормальная. То есть мне кажется, что ситуация, когда в Беларуси существует два государственных языка, один, и на одном из которых разговаривает подавляющее большинство белорусов, это русский язык, да, носителями которого является подавляющее большинство белорусов, это, опять же, русский язык. И второй язык, который важен для культурной идентичности, да. Ну, вот и все. Повторюсь, в идеале, там, если уж совсем фантазировать, мне кажется, что, конечно, лучше было бы дать свободный выбор языка в принципе, да, то есть дать родителям выбирать свободно язык преподавания для своих детей. Мне кажется, что права человека выше права государства. Вот у государства вообще нет никаких прав. Вот просто вот нет. Нет прав за пределами, в смысле, которые противоречат правам человека. Если человек хочет выбирать какой-то язык для себя, то его права должны быть поставлены выше, чем права государства. Потому что государство — это ужасный левиафан, который в целом создан для насилия. Он проводит насилие, он подчиняет людей своей воле. И когда мы говорим о такой базовой вещи, как система адукации, образования, мы должны дать людям выбор. Ну, вот и все. Если этот выбор сохраняется, то никаких у меня претензий нет, никаких проблем нет. Мне кажется, что это прекрасно, замечательно. Вот. В России я бы добивался того же для граждан Российской Федерации. Вот и все. То есть, если закрепить статус белорусского языка в свободной Беларуси, это, в общем, то, что и есть и сейчас, да? Не менять? Ну, да. То есть право изучать его, право выбрать белорусскомовную школу, да. Ну, то есть сейчас, наверное, чуть сложнее, хотя тоже белорусскомовные школы сохраняются, их там, по-моему, 7% по последним данным, может, чуть меньше, вот. Но я в своем городе знаю ситуацию, что там есть белорусскомовная школа, вот, и родители при желании, опять же, могут туда отдать. И очень часто были проблемы, когда я еще учился, что проблема белорусскомовной школы, повторюсь, Не отдают родители детей туда, просто не отдают, потому что среда другая. В среде это неудобно белорусскомовному существовать. Вот. А изменение среды обычно связано с насилием. Ну, просто там изменение среды без государственного насилия, оно трудно себе представить. Вот. Ну да, ситуация, когда, ну, сейчас, условно, до 2020 года, да, до вот этих государственных репрессий, без государственных репрессий, очевидно, да, да, нормально, почему нет? Все изучают два языка, ну, можно себе такое представить. Это не ужасная ситуация, есть ситуация гораздо хуже в малых национальных государствах, там, не знаю, как, например, в Чехии возрождали чешский, гораздо хуже было. В Израиле возрождали иврит, гораздо хуже, чем ситуация, когда реально два языка просто существует: язык, на котором говорит большинство граждан, и язык культурной идентичности. На всякий случай, по данным Позірка, 192 белорусскоязычные школы в принципе, сократил количество, то есть ежегодное количество белорусскомовных школ сокращается. Ежегодно. А мне кажется, все школы должны сокращаться, детей-то меньше, рождаемость 1,5 ребенка на женщину, там должно быть все падать. Ну да, 192, мне кажется, это и в районе 7%, но я не уверен, не суть. Действительно, есть проблема, возможно, есть проблема с тем, что людям не дают нормально выбирать белорусскомовную школу, если это так, то тоже быть не должно, люди должны иметь право отдать ребенка в белорусскомовную школу, конечно. Угу. Окей. В Новоборовой только стоят в очереди в школу, а так по всей стране почему-то в Новоборовой очень много людей. Добра, дзякуй. Спадар Евген, тое самае пытанне на концу. На ваш погляд, які статус павінен быць у беларускай мовы ў свабоднай Беларусі? Адзіная дзяржаўная ці вымерла і вымерла? Ну, тут, я думаю, зразумела абсалютна, што для беларускай мовы ў Беларусі мусіць быць толькі адзіны статус, гэта адзіная дзяржаўная мова. Іначай мы атрымліваем даволі неўцямную карціну. Вось Александр нас увесь час спрабуе падвесці пад ідэю, што беларуская мова — гэта абавязкова гвалт. Вось ён старанна праводзіць, выбудоўвае гэтыя асацыятыўныя сувязі паміж беларускай мовай і гвалтам. І у мяне такое падазрэнне моцнае, і, уласна кажучы, маім досведам зноўку яно пацвярджаецца, гэта не толькі Александр тычыцца, канешне, што людзі, якія палохаюць гвалтам, калі ў Беларусі будзе адзіная беларуская мова, яны такім чынам робяць праекцыю. То бок вось гэта з'ява псіхалагічная, калі чалавек думае, што так, як ён бы паводзіў сабе, так будуць паводзіць ягоныя апаненты. Вось мы цудоўна памятаем па 20-м годзе, так, як псіхалагічна рыхтавалі вось тых таварышаў, якія потым збівалі людзей на вуліцах, катавалі іх. Ім казалі, што калі вось гэтыя, як кажуць Александр, апазіцыянеры, інтэлігенты прыйдуць да ўлады, яны вас усіх парвуць на піжулькі. Насамрэч, у выніку, вось я памятаю гэтую сітуацыю на Нямізе, побач з мостам на Паркавую магістраль, цяперашні праспект Пераможцаў, калі самім вось гэтым мардаваротам давялося біць шкло, а тое, ну што гэта такое? Яны распавядалі, які будзе гвалт ад гэтых апазіцыянераў, інтэлігентаў, а яны, паскуднікі такія, взуцця сваё здымаюць перад тым, як стаць на лавачкі, і прыбіраюць за сабой смецце. Ну што гэта такое, а? Трэба самім што-небудзь дадаць. Вось тое самае адбываецца і з людзьмі, якія выступаюць супраць беларускай мовы ў Беларусі. І, дарэчы, наконт дабрачыннага выбару, вось мой досвед працы на гістарычным факультэце Беларускага дзяржаўнага універсітэту паказвае, там былі дзве плыні: беларускамоўная і расійскамоўная. Гэта звычайна падавалася як такое, ну, дасягненне значнае. Хоць насамрэч вось добра было бачным пры назіранні за гэтым, наколькі недарэчна сама канцэпцыя двухмоўя. Вось логіка падзелу факультэта на дзве моўныя плыні. І далей я назіраў, што калі я прыйшоў вось у канцы 90-х гадоў чытаць спачатку спецкурсы, потым і агульныя курсы дадаліся, і поўная стаўка, быў прыблізна парытэт паміж беларускамоўным і плыні беларускамоўнай і расійскамоўнай. Потым я пачаў заўважаць гэта вось недзе з пачатку 2010-х, як гэты парытэт пачынае парушацца. І зразумела, я, як і Александр, думаў, тут абсалютна свядомы выбар. Вось гэтыя беларусы неразумныя ідуць і абіраюць расійскую мову. Хаця відавочна, што перспектывы Расіі ўжо вельмі змрочныя і вельмі цяжкія. Гэта было ўжо пасля агрэсіўных войнаў, ну, маўчу, супраць Ічкерыі, супраць Грузіі, супраць Украіны ўжо, так скажем, пачынаўся гэты канфлікт, пакуль яшчэ ў медыйным прасторы паміж палітыкамі. А потым я запытаў у хлапцоў, з якімі я абшаўся на беларускай мове, яны былі з расійскамоўнай плыні. Я кажу: «А, слухайте, ну вы беларускамоўныя цалкам. Чаму вы пайшлі, вось чаму вы абралі расійскамоўную плыню? Можа, там лепш выкладчыкі ці што?» Яны мне кажуць: «А нас ніхто не запытаў. Нас просто запісалі вось у гэтую расійскамоўную плыню». Хвіліначка. Вось вам і ўсе гэтыя памёрлыя чыноўнікі. І такім чынам тут, ну, нельга казаць пра свядомы выбар. Што тычыцца свядомага выбару. Вось шмат абшаюся з сацыёлагамі, і яны заўжды кажуць: галоўнае не бягучыя лічбы, галоўнае тренды. Вось давайте паглядзім, Александр, на тренд расійскай мовы, за якую вы тут агітуеце, якую вы старанна спрабуеце ўсунуць беларусам як перспектыву на будучыню. Ну, скажите, якое месца у прыладзе Дуалінга займае расійская мова цяпер, у бягучы час, сярод Не знаю, найбольш не папулярных знаю. мов? Не знаю, Вось, ну, 12 тренд, где-нибудь, так. 10. Раней яна займала 8-9 месцы. З 15 -го года, нагадаю, дзейнічае Дуалінга. Цяпер яна вылетела з десяткі. Усё. Што тычыцца носьбітаў мовы. Час Ну добра, у мяне скончыўся. скончыўся час, потым да гэтага вернемся. Калі вернемся. Евгений, извините, а у вас есть там информация, какое место белорусский язык занимает в Дуолинго? Давайте, да, закончим. Ну, Есть у вас беларуская информация? мова. Есть первой десятки? Ну, а, Первой гэта двадцатки, пытанне, может быть? гэта пытанне. Это Я пытанне. могу адказаць? Так. Добра, Есть супер. час. Я ж кажу, мы вернемся, калі я памыляюся. Не, ну, и, подождите, давайте, ладно, ну, Евгений, если вы не будете отвечать на вопрос, давайте ну, лучше просто тогда Александр, перейдем к следующему. Мяне Я было просто. пытанне, дай адказаць. Хорошо, конечно. Калі мы паглядзім Напомню, на вопрос, какое место белорусский язык занимает в Дуолинго. Вопрос очень Александр, простой. у вас ёсць магчымасць атрымаць інфармацыю, якой вы не валодаеце. А інфармацыя, яна ўплывае на нашыя выбары. Вось, магчыма, вы атрымаеце слушную інфармацыю і зробіце зусім іншы выбар у параўнанні з тым, што вы вось бачыце, вы ўжо добры выбар зрабілі, пагадзіўшыся паслухаць інфармацыю. У 90-м годзе, калі я не памыляюся, па дадзеных ЮНЕСКО, носьбітамі расійскай мовы з'яўлялася, так, дай бог памяці, 313 мільёнаў чалавек. 313 мільёнаў чалавек у свеце. Праходзіць з 90-го году, так, у мяне даныя па 23 годзе, то бок гэта 33 гады, 222 мільёны. Ё-моё, 90 мільёнаў. За 30 год 90 мільёнаў згубіла расійская мова. Вось гэты тренд. Давайте падлічым, праз колькі год Александр здолее сказаць пра расійскую мову: «Ну, памерла і памерла». Уласна кажучы, тут ніхто не будзе спрачацца, і я не думаю, што у расійскай мовы можа апынуцца такая моцная вось гэтая глеба, як у беларускай, якая здолела перажыць усе свае цяжкія часы. І такім чынам вось тренд ідзе на зніжэнне інтарэсу да расійскай мовы. Гэта абсалютна натуральна. У той сітуацыі, у якую Расія сабе паставіла, сама паставіла, з ізаляцыяй, з адмоўным стаўленнем да яе, з санкцыямі. Вось тое, што Александр прыгожа распавядаў, што ой, якія перспектывы эканамічныя, у тым ліку рынкавыя, для носьбітаў расійскай мовы, якія перспектывы, калі яна імкліва скарачаецца, калі з ёй ніхто не хоча працаваць. Прычым гэта вось у 12 годзе быў у Шанхаі, у Усходне-кітайскім педагагічным універсітэце. Прыходзілі да нас, вось нас было двое з Беларусі, прадстаўнікі факультэта, дакладней, весь факультэт расійскай мовы. Пять чалавек. Яны казалі: дык вакол нашага факультэта універсітэт быў утвораны ў свой час. Але яны згубілі ўсё, усю сваю базу. Не таму, што кітайцы там такія кепскія, не таму, што палітыка дзяржавы пабудавана на гвалце, А таму, што нікому гэтая мова не патрэбна. І вось цяпер, калі вы пабачыце, паглядзіце на тренды, у тым жа Дуалінга украінская мова на ўздыме. І што цікава, дарэчы, вось я пагледзеў статыстыку, найбольш паслядоўна украінскую мову вывучаюць, як вы думаеце, дзе? Ну, гэта просто такая цікавая На акупаваных тэрыторыях. В Аўстраліі. Вось аўстралійцы паслядоўна вывучаюць украінскую мову. Слухайце, калі мне скажуць, што ў Аўстраліі беларуская мова паслядоўна вывучаецца аўстралійцамі, я буду шчаслівы. Канешне, цяпер беларуская мова, яна не такая запытаная, як украінская, але тренд, перспектывы у беларускай мовы куды больш светлыя, чым у расійскай. І я ўпэўнены, што вось зноўку, хоць Александр спрабуе вось увесь час загнаць нас у гэтае гета, там апазіцыя, інтэлігенцыя. Не, насамрэч запыт беларускай мовы куды больш шырокі. У мяне вельмі шырокае кола абшчэння было ў Беларусі, я імкнуся яго падтрымліваць. І я ведаю хлопцаў з вёсак розных, там заходняя Беларусь, усходняя Беларусь, нягледзячы на тое, што мяжа пакінула свой уплыў, тым не менш. І адтуль людзі памятаюць свае беларускія крані. Я быў вельмі здзіўленым, так, вельмі здзіўленым, як Александр, назіраючы вось навакольнае жыццё ў Беларусі, калі адзін слесар беларускі з вёскі, ён пачаў мне спяваць свае песні на беларускай мове, напісаныя ім. І гэта паказвае, што далёка не гетта беларуская мова. Гэта куды больш шырокія перспектывы. І далей дзяржава Спадар Евген, усё ж такі толькі умовы утварыць на заканадаўчым узроўні. І тады у нас будзе цудоўная і будучыня, і зноўку у нас будзе цудоўная глеба для абароны ад імперыі. Ужо кілька тут хвілін засталося. Александр, пожалуйста, можете ответить. Да не, ну спасибо, Евгений, большое за ответ на вопрос, на каком языке белорусский в Дуолинго. Я думаю, что все отлично услышали и поняли ответ на мой вопрос. Спасибо большое за конкретный ответ, Евгений. Перспектывы и тренды. Мгм. Хорошо. У меня есть один вопрос, на самом деле, он звучит практически идентично для вас обоих, но вот, например, произошли изменения в Беларуси. Не если, а когда. Провели референдум, жители страны, жители Беларуси решили на референдуме, что государственным языком оставить только. Для Александра окончание этого вопроса звучит как: жители страны решили оставить государственным языком только белорусский. Для Евгена, калі жыхары Беларусі вырашылі, што дзяржаўнай мовай абраць ці расейскую мову толькі, ці заставіць вось абодзве гэтай мовы дзяржаўнымі. Александр, давайте начнем с вас. Что делать? Что дальше? Ну, ничего не поделать, демократия так работает. Если государственным языком назначили только белорусский, ну что ж поделать, нужно принимать этот выбор, вот, и дальше только беспокоиться о соблюдении прав русскоязычных меньшинства, того самого, который проголосовал, видимо, за другой вариант на референдуме. Если все 100% проголосовали за один вариант, тогда, ну, наверное, вопросов нет, тут ничего не поделаешь. Ладно, люди имеют право на свободный выбор, если никаких притеснений при этом не получается, если около 100% проголосовало за, ну что ж поделать. Все, надо принимать. Ну, вот, ну ведь может быть, ну давайте так не работает может выборы, быть, так не работают 50 на 50, демократические может быть, 50 выборы. 51 да, может, против 49. Да, в таком случае, конечно, у русскоязычных должны быть права, как у национального меньшинства, согласно Венецианской там этой самой конвенции, все должно соблюдаться, вот, и, конечно же, все равно государственное насилие в отношении этих людей должно быть ограничено. Но это просто базовая европейская практика, очень, очень понятная, очень ясно прописанная, да, и я думаю, что в этом проблем никакой не будет, если Беларусь хочет, она, наверное, хочет, я думаю, так, европейского будущего, то эти правила нужно признавать. Я хочу, кстати, отметить, что, например, в странах Балтии положение русскоязычных очень сильно улучшили именно европейские институты, которые, ну, буквально еврокомиссар выдавал записки, что вам нужно сделать перед тем, как вступить в Европейский Союз, и там было очень много про права русскоязычных, потому что, ну, права русскоязычных в странах Балтии, конкретно в Латвии и Эстонии, в Литве все было нормально, вот, в Латвии и Эстонии было ужасно, да, вот в начале 90-х это просто был какой-то режим около апартеида, вот, а Еврокомиссары и в целом европейские институты потихоньку выправляли это положение и улучшали права, улучшали ситуацию с русскоязычными. На мой взгляд, она до сих пор там не идеальная, но гораздо лучше, чем было в начале 90-х годов. Вот. Я думаю, что Беларусь в случае евроинтеграции тоже будет стараться не притеснять русскоязычных. Все. Спасибо, Александр. Евген. Беларусы абралі дзяржаўнай мовай ці расійскую, ці абодве мовы. Ну, засталося, як засталося, ну. Норм? Ну, тут могуць быць два тренды. Значит, першы тренд, канечне, гэта знішчэнне беларускай дзяржаўнасці. Без мовы не будзе нацыі, на жаль. І тут мы цалкам распускаемся у медыйнай прасторы расійскай, у палітычнай прасторы расійскай. Я вось гэта вельмі добра адчуваў, калі жыў у Маскве і быў пагружаны вось у гэтую расійскую медыйную прастору. Я глядзеў на, калі я прыязджаў да хаты, я бачыў, як там людзі пагружаны ў беларускую медыйную прастору. Я быў пагружаны ў расійскую, адпаведна, гэта выбар палітычны, гэта выбар культурны. Вось кажуць, што там можна быць беларускім пісьменнікам і пісаць па-расейску пры гэтым. Ну не, усё ж такі ты расійскі пісьменнік пры гэтым. У цябе няма той базы, на якой ты грунтуешся. І ў выніку і зноўку, улічваючы, які агрэсіўны ў нас сусед пад бокам, для якога галоўны прынцып: там, дзе размаўляюць па-расейску, там расійскі свет і, адпаведна, там наша імперыя, для Беларусі выжыць у гэтай сітуацыі будзе вельмі цяжка. Падзеі будуць развівацца вельмі хутка. І, ну, мы просто будзем уцягнуты ў гэты канфлікт ядравы, як Александр ведае, і будзе вынішчэнне. То бок гэта будзе вельмі сумны выбар для Беларусі. Другі варыянт вельмі гіпатэтычны, яго вельмі цяжка ажыццявіць праз тыя нават геаграфічныя умовы, у якіх мы існуем. Гэта калі мы абіраем, беларусы абіраюць расійскую мову і адгарожваюцца і рвом з кракадзіламі ад Расіі. Роў з кракадзіламі, роі дронаў ахоўваюць, гэта ўсё там кілзон да Смаленску, і ўсё, і мы жывем вось у гэтай сітуацыі. Но абралі расійскую мову. Праблема ў тым, што ў расійскай мовы цяпер дзве нормы, гэта маскоўская і піцерская. Менскай нормы ніколі не было, і калі яна будзе, усё, расійскай мовы ў Беларусі не будзе. Гэта будзе, ну, як заўгодна вы можете назваць: крэольская мова, там беларуская мова, трасянка, яе не будзе. Вось неяк Александр казаў, што няма ніякіх праблемаў для беларусаў у Расіі, калі там беларусы размаўляюць па-расейску, іх прымаюць да сваіх. Зноўку мой досвед: мяне ўсе мае таварышы прымалі за расейца за дзвюма выняткамі. Першы вынятак: я не ведаю расійскай мовы. Я на ёй размаўляю як дыктары ў той жа тэлевізіі. Вось мне не далі вывучыць беларускую мову як родную, но я не здолеў вывучыць расійскую мову як родную. Для яе у Беларусі няма базы. База звычайна гэта тыя ж вёскі, вось адкуль ідзе народ у гарады, і людзі з вёсак, яны прыходзілі са сваімі г, са сваімі зацвярдзелымі ч, і дагэтуль вось заходзіш у транспарт у Менску, заходзіць цётка, сядае, мабіла: «Алё, а хто гэта? А що ты робіш?» Запытаю яе, она скажа: «Я па-расейску размаўляю». Канечне, па-расейску ты размаўляеш. Вось я прыязджаў пасля вакацыі ў Москву, і мне некаторыя казалі, ну, людзі з такім добрым слыхам, что о, акцэнцік-то з'явіўся. Нягледзячы на тое, што ў Беларусі, як казаў Александр, расійскамоўнае асяроддзе. Не, ніфіга яно не расійскамоўнае. Яно на прыўнесенай чужой мове існуе. І зноўку вось гэты роў з кракадзіламі прывядзе толькі да таго, што беларусы страцяць сваю мову. Яны страцяць гіганцкія культурныя, гістарычныя пласты з гэтай мовай. Не толькі беларусы, чалавецтва, бо беларуская мова — гэта адказнасць не толькі беларусаў перад сабой, гэта адказнасць перад чалавецтвам. Цяпер чалавецтва вельмі шануе любую мову і Минутка. казаць там любому замежніку, што памерла і памерла, гэта не уяўляецца сабе. Вось таму для беларусаў, калі яны бяруць расійскую мову, ну, перспектывы такія сумныя, як, уласна кажучы, для самой расійскай мове. Бо памерла і памерла. Яна ўжо ідзе на закат, яна не карыстаецца попытам. І калі паспрабаваць яе прыўнесці на беларускую глебу, ну, мы просто знішчым беларускае, але не вырасцем расейскае. Мы так і не будзем размаўляць па-расейску. Ці нас спыніць ядравы канфлікт, ці мы, ну, уласна кажучы, просто перакруцім гэта і не будзем. Быў такі жарт у канцы 80-х, пачатку 90-х, калі Дементей быў старшынёй гэта прэзідыуму і совета 5 секунд, каб успомніць жарт. Вельмі хуценька. Як завецца чалавек, які ведае некалькі моў? Паліглот. Як чалавек адной мовы? Дементей. Вось беларусы будуць людзьмі, якія не будуць ведаць ніводнай мовы. Да, закончилось уже наше время. Но я все-таки считаю, что я имею право на последний вопрос, и он будет адресован, Александр, вам. Вы можете ответить, как вам. Можете очень коротко, потому что вопрос будет там «да, нет». Послать? Что? Нет, да, нет. А можете развернуть свою мысль. Вот вы вспомнили об апартеиде, вы назвали это слово «апартеид», когда вспоминали политику, проводимую властями Эстонии после распада Советского Союза, начала 90-х. Скажите, пожалуйста, сегодня вот мы возьмем две страны, Эстония и Беларусь. Эстония это одна из более-менее приличных экономик Евросоюза. Из Таллина сегодня можно полететь в любую точку мира. Нет, ну я понимаю, конечно, не сравнить, допустим, с Ирландией, тем не менее. Из Таллина можно полететь в любую точку мира. За какие-то мысли относительно политики государства тебя не посадят в тюрьму. Ты можешь выйти в носках любого цвета и так далее, так далее. Так, можем продолжать. И мы, с другой стороны, имеем Беларусь, которая выбрала двуязычие, сама, как вы говорите, я сейчас, давайте не будем в тонкости вдаваться, но, допустим, вот принимаем это за чистую монету. Выбрал двуязычие, не было никакого апартеида и да, дискриминации по языковому признаку. И сегодня Беларусь — это та Беларусь, которую мы знаем. То есть это она сидит полностью, лежит лицом вниз под Лукашенко, которому не до законов, про права человека говорить нечего, и самолетом из Варшавы в Минск не прилететь. Скажите, пожалуйста, не видите ли вы взаимосвязи между той политикой, которую избрала Эстония, той политикой, которую избрала Беларусь, и той точкой, к которой эти страны пришли сегодня? Не видите ли вы этой взаимосвязи? И кажется, вам есть она или нет? Да, я хочу только сначала уточнить, у меня потом будет возможность какое-то заключительное слово, или вот сейчас мы последнее, что Да, мы говорим? сделаем Нет, какую-то ну, минутку, конечно, да, я просто заключительные слова. Ну, воспользуюсь хорошо, своим правом вопрос хорошо. Задать, а потом вы. Все, да. все, хорошо. Тогда я даже попытаюсь сэкономить время. Я думаю, что всем известна сказка про кашу из топора, да, и тут что-то похожее, да, что вот Эстония варила кашу неплохой экономики на постсоветском уровне, видимо, имел в виду господин ведущий, потому что по европейскому уровню, конечно, эстонская экономика не на хорошем уровне, по европейскому, по меркам Евросоюза как раз эстонская экономика довольно слабая, а вот по меркам постсоветского пространства эстонская экономика действительно одна из самых успешных. И как бы вот, да, есть базовая логическая ошибка: после не значит следствие, и это, по-моему, тот пример. В Эстонии, Литве и Латвии просто в целом была история с институтами лучше, ну, там были лучшие институты, дольше сохранялись институты частной собственности, даже в рамках Советского Союза там были лучшие институты, чем в остальном Советском Союзе, да, там просто как бы больше было поблажек, больше было чуть-чуть посвободнее, чем не знаю, в России, Беларуси или Украине. Там проводились экономические реформы, проводились они под контролем европейских чиновников и бюрократов. Повторюсь, эти самые европейские чиновники и бюрократы навязывали эстонцам конец режима апартеида. Именно европейские бюрократы навязали эстонцам и латышам права русскоязычных в том числе. Вот, так что нет, конечно же, это не связано с двуязычием, это просто очень простое, понятное когнитивное искажение после, значит, вследствие. Это не всегда так. У меня все. Спасибо за ответ. Ну, у нас есть возможность Финалочка, дать да. вам время для какого-то финального спича, призыва ли. Я не думаю, что остается время на вопросы, но, может быть, Не-не. в таком, в одностороннем Всё, порядке. Я немножко да, без- отвалился, но я закончил, если что. Я надеюсь, Всё, что супер. слышно было. Сейчас каждому из вас будет дано время для финальной речи. Пожалуйста, используйте время по С кого назначению. начнем? Александр, вы просили первым слово. Давайте с вас и начнем. Давайте, извините, давайте с Евгением, потому что у меня сейчас немножко проблема, возможно, с соединением, вот, Окей. но. Добра, Ага. тады. Решай. Спадар Яўген, Спадар Яўген. пачынайце, калі ласка. Ага. Ну, цудоўна, нават не шкада, што апошняе слово застанецца за Александром, бо, уласна кажучы, ўжо ў працэсе дыскусіі ўсё высветлена. Канстанцін, дзякуй, вы задалі тое пытанне, якое я планаваў задаць. Но у маёй рэдакцыі яно гучала крышачку іначай. Гэта тры краіны, якія пасля распаду Савецкага Саюзу праводзілі найбольш жорсткую моўную палітыку, і тры краіны, якія першымі пераадолелі постсавецкі эканамічны крызіс. Вось, уласна кажучы, гэта Літва, Латвія, Эстонія. І тут Александр спрабаваў гэта ўсё перакласці на нейкія іншыя чыннікі, а насамрэч выбар мовы і моўнай палітыкі — гэта не проста зноўку тое, на чым людзі размаўляюць паміж сабой. Гэта ідэнтычнасць і гэта у тым ліку і палітычны выбар. Тое, што латышы, літоўцы і эстонцы абралі сваю мову, гэта у тым ліку быў і выбар на карысць еўрапейскай арыентацыі. Вось калі б яны пакінулі, як Беларусь, як Украіна, як тыя ж краіны Цэнтральнай Азіі, у першую чаргу Казахстан, больш паблажлівае стаўленне да расійскай мовы, вось у іх бы такіх эканамічных вынікаў не было. Нягледзячы на тое, што ў іх там і быў міжваенны перыяд, і прыватная маёмасць захоўвалася, і культура, можа, была іншая. У беларусаў таксама культура, уласна кажучы, арыентаваная на прыватную маёмасць. Я бачыў, як з нізкага старту пасля распаду Саюза беларусы кінуліся ў бізнес. Я зноўку бачыў, як і чуў, і у тым ліку ў наш час, як людзі, ўжо пенсіянеры, шкадавалі, што ну вось, блин, прыйшоў гэты, і у нас зніклі магчымасці. А людзі казалі: «А мы вось тут рэстарацыю паставілі, мы б завялі там аўтасервіс, мы б…» Адзін чалавек нават фанат выраблення зброі, таленавіцейшы чалавек, вось ему даць магчымасць, і ён бы беларускую зброю праславіў на свет на ўвесь. Но не быў вось гэты выбар, у тым ліку геапалітычнай арыентацыі на Расею праз расійскую мову, праз вось гэтыя ўсе сказкі, што мы ж братья і гэтак далей, што беларуская мова — гэта дыялект расійскай, што хлусня. Дзякуй Богу, што Александр ніводнага разу гэтую вось лухту не казаў. І у выніку Беларусь апынулася там, дзе яна ёсць. Вось як зноўку Константин, калі задаваў сваё папярэдняе пытанне Александру, вельмі добра абмаляваў вынікі гэтага выбара. Вось вам краіны Балтыі, якія ў Еўропе, якія ў выніку цяпер знаходзяцца пад прыкрыццём і Еўропы, і НАТО ад гэтай страшнай імперыі. І мы, беларусы, якія апынуліся абсалютна безабаронныя. Так, Александр у чымсьці слушна казаў, што гэта быў выбар беларусаў у 90-х. Гэта была памылка беларусаў, катастрафічная памылка. Но дзякуй Богу, гэтую памылку цяпер можна выправіць. Можа, з большымі ахвярамі, чым гэта можна было зрабіць у 90-х, но тым не менш гэтую памылку можна выправіць дзеля таго, каб уваслед за мовай Александр бы не сказал: «Ну, Беларусь, ну, памерла і памерла, ну і фиг з ёй». Не, шмат для каго Беларусь з'яўляецца каштоўнасцю, і мала таго, што яна з'яўляецца каштоўнасцю, ну, скажем, на эмацыйным узроўні, так, яна з'яўляецца каштоўнасцю як перспектыва на будучыню. Вось тая ж перспектыва, якая была ў 90-х у краінаў Балты і якой яны скарысталіся. І вось я пажыў у Беларусі, я пажыў у Вільні, я бачу розніцу, наколькі Літва пайшла наперад у сваім эканамічным развіцці. Вось зноўку ёсць такі аргумент прыхільнікаў расійскай мовы ў Беларусі, што расійская мова дае Хвілінка. эканамічны. Не дае. Гэта мы ўжо, уласна кажучы, з вами цудоўна назіраем. А разам з эканамічнымі прэферэнцыямі мы бачым: правы чалавека. Аказалася нечакана зусім не абстрактнае паняцце правы чалавека. Гэта тое, што непасрэдна ўплывае на нас, і тое, што робіць наше існаванне камфортным і бяспечным. І вось у выніку моўны выбар, ён зрабіўся, власна кажучы, і выбарам геапалітычным, выбарам будучыні. І тут зноўку, абіраючы расійскую мову, ну, перспектыўкаў-то няма, тренды ідуць не туды. Тренды ідуць на тое, каб аднаўлялася наша мова як база нашага будучага камфортнага існавання. Дзякую. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Александр. Александр, ваши 5 минут. Да, тренды на самом деле идут не в пользу национальных языков. Тренды идут в сторону глобальных языков. Глобальные языки постепенно вытесняют национальные языки. Влияет на это и глобализация, и распространение интернета, общее медийное пространство влияет на то, что английский становится популярнее, национальные языки в среднем становятся менее популярными. Хочу обратить внимание, что Евгений много раз подчеркнул, как он сам добровольно выбрал белорусский язык. Действительно, да, по истории Евгения можно сказать, он вот родился, видимо, в русскоязычной семье, я предполагаю, да, учился в русскоязычном пространстве, поступил в МГУ учился прекрасно, а потом осознал, что на самом деле ему нужно перейти на белорусскую мову, и перешел на белорусскую мову. Прекрасно. Он сделал это сам, без какого-либо государственного насилия. Но вам он такой выбор не оставляет. Он хочет, чтобы вам все-таки это навязало государство. Касательно того, что без двуязычия не будет нации, нет нации, нет языка, ну, это надо рассказать жителям Австрии, это нужно рассказать жителям Швейцарии, это нужно рассказать жителям Канады, Австралии, Соединенных Штатов Америки, Мексики, Бразилии и многих других стран. Это все нации, которые существуют без национального языка. У них его нет, не существует, просто не существует отдельного национального языка. Они прекрасно существуют. Касательно того, что белорусы никогда не станут, в смысле, никогда не станут своими, у них никогда не будет русского языка, в смысле, в русском пространстве, они никогда не смогут полностью добросовестно говорить на русском языке, потому что у них будет сохраняться какой-то акцент, я думаю, зрители могут сами оценить. В эфире два белорусских ведущих, да, оба белорусы, оцените их русский язык. Можете ли вы сказать, что их русский язык не настоящий русский язык? Можете ли вы сказать, что их русский язык сильно другой, сильно отличается от русского языка, который вы привыкли слышать? То же самое я призываю всех, кому это безопасно, съездить в туристическую поездку по Беларуси. Прекрасная, замечательная страна, очень интересная, очень много там историко-культурных каштоўнасцей. Поедьте, пообщайтесь с людьми, особенно в крупных городах, и увидите, насколько там русский язык отличается от того, что в России. Спойлер, очень слабо отличается. Есть некие там чеканье и прочее, гэканье чуть-чуть, вот. Но в основном это абсолютно такой же русский язык. Большая претензия у Евгения к русскому языку, в отличие от белорусского, что русский язык — это чужой принесенный язык. Поскольку мы тут оба подписаны как историки, я все-таки, да, немножко обращусь к истории, не так много это делал. Любой язык, он чужой и принесенный. Любой язык на любой территории, он принесенный. История человечества — это история миграции, это история перемещения языков и навязывания языков одних групп другим группам, да. Белорусский язык такой же чужой и принесенный на этой территории. Не было никакого испокон веков здесь белорусской мовы. Очевидно это, я думаю, и Евгению, и мне. Более того, Беларусь как нация, как и русский как нация, это довольно молодой конструкт. Есть прекрасная книжка Андерсона «Воображаемое сообщество», есть прекрасное направление в науке, которое деконструирует национальное движение. Нация — это выдуманное сообщество, воображаемое сообщество. И начали их воображать в основном, по большому счету, в 19-18 веке. Вот. До этого в рамках наций и национальных государств, национальных сообществ никто себя не мыслил. И нужно понимать, что когда мы говорим о белорусской нации, о русской нации, о украинской нации, немецкой, любой другой, просто нужно не воображать. Люди интуитивно все примордиалисты. Они все думают, что их нация, они из глубины веков, им тысячи лет. Это не так. Нации — довольно молодое явление, которое выдумано интеллигентами в 18-19 веке. Просто зафиксируем, что это мейнстрим сегодня в исторической науке и в социологии тоже. Да? Это то, как деконструируются нации сегодня. И просто важно зафиксировать, что и белорусы как идентичность, и русские как национальная идентичность, как религиозная, это религиозная, конечно, довольно древняя, но как национальная она тоже довольно молодая. Этому всему явлению 2-3 сотни лет максимум. Вот. Это просто важно зафиксировать для того, чтобы не апеллировать к глубине веков, что вот испокон веков мы говорили на одном языке, поэтому нужно продолжать говорить на этом языке. Не испокон веков говорили на этом языке. На современном русском литературном языке испокон веков в русской деревне не говорили. Говорили на очень других, на очень разных языках. Там новгородский был ближе к польскому, не знаю, глубоко южная деревня, южно-русская деревня была ближе, наверное, к современному украинскому, да, и тоже как бы с особенностями. В разных деревнях говорили на разном языке, потому что связь была культурная меньше, и, соответственно, различий языковых было больше. Вот. И так повсюду, и в Беларуси точно так же. Поэтому цепляться за вот эту самую древность как причину для государственного насилия тоже, наверное, не стоит. Повторюсь, позиция моя очень простая. У людей должен быть выбор. Просто люди должны иметь право выбора. Если они выбирают белорусский язык, прекрасно. Если они выбирают русский, прекрасно. Английский, китайский, любой язык они имеют право выбирать. Хоть на эльфийском могут получать образование. Это очень простая позиция. Права людей выше права государства. Спасибо большое, Александр. 0-0. Да, ну, увогуле, я хочу падзякаваць, спадар Александр, спадар Евген, вам за тое, што такія, ну, не проста, як мне падаецца, дэбаты ўсё ж такі прайшлі вельмі Але ж акуратна. без абраз прайшлі. Акуратна, так. І дзякуй вялікі. За ваш час у першую чаргу, за ваш час, так і за вашу увагу. Я спадзяюся, да пабачэння яшчэ у эфіры. Вы голосование проводили, решили отменить, да? Нет, мы Почему? не Мы все сейчас сейчас обозначим. Да. Сейчас вас отпустим и Александр, Нет, патрэбная нет. ацэнка. Я думаю, наши Не-не, ну да. Мы Спасибо. проводили, справедливо, мы проводили опрос, чья позиция вам ближе. Было всего два варианта ответа. Я за Александра Штефанова и я за Евгения Красулина. За Александра Штефанова 56% наших зрителей, 1643 голоса уже. И за Евгения Красулина 44% наших зрителей проголосовало. Тренды, цудоўна. І, дарэчы, мы можам, ось Александр закрануў тэму краінаў кшталту Швейцарыі, зноўку от сюды і Канаду, і Бельгію можна аднесці. Можна неяк абмеркаваць у этэры гэтую тэму, бо вось Александр яе не зусім уяўляе сабе. Там сітуацыя моўная вельмі складаная, і зноўку не значыць, што у Швейцарыі няма моваў, там чатыры мовы. У Мексіцы моваў 70, у Канадзе дзве мовы, так што не, людзі з мовамі жывуць і маюць усе тыя ж праблемы, што і вось, скажем, наша сітуацыя, калі мовы праводзяць да канфліктаў. Ідзем піць каву. Все, дзякуй вялікі Дзякуй всем. вялікі за ваш час. Так, Дзякуй, дзякуй. дзякуй, Да дзякуй, пабачэння. Евгений. Дзякуй аўдыторыі Александра Штефанова, якая таксама прыйшла до нас сёння і Товарищ режиссер может уже уводить наших гостей. Да, они могут пить кофе спокойно. Да, они спокойно пили кофе. Всё. Ніхто Конечно, нет, пытанку конечно. не ўбіраў. Зараз вось у нас каментатары з каналу Александра Штефанова кажуць: ось убралі пытанку, не далі прагаласаваць. Калі Не, ласка, ўсё, як то- пытанку ўвесь час. Вось зараз я на яе гляжу. Вынікі нашай пытанкі я вось вам з нашага YouTube каналу і зараз агучвала. Я Ну, призываю не делать далеко идущих выводов из результатов опроса, потому что, ну, все-таки Александр Фанаты против Штефанов фанатов. новый для нашего канала человек. У Александра огромная аудитория. Она пришла вслед. Что такое фанатская поддержка? Совершенно не имеет значения, на какую тему ты споришь, какой точки зрения ты придерживаешься. Имеет значение, Фас. что ты да, ты фанат. Я не говорю, Ну, слухайте, что мы не так ведаем. всё устроено, Все ж таки но мы я не ведаем. призываю помнить об этом. Вот, собственно, и все. Я не говорю, что тут сейчас понабежали какие-то там кремлебо. Нет, просто важно об этом тоже помнить. Аудитория, да, у Так каждого или есть иначе. своя аудитория. Все Ну, уважительно, нормально, так сказать, прошло. Не забудьте просто, что чат сейчас исчезнет. Если вы хотите поддержать наш канал, то нужно срочно поставить лайк. Я призываю даже тех людей, которые пришли с канала Александра Штефанова, подписываться на канал «Обычное утро», потому что людям в Беларуси не только часто запрещено на мове своей размаўляць, але ж и подписываться на наш канал. На наш канал подписываться в Беларуси сегодня запрещено законодательно. Это может не просто привести к административной, но и к уголовной ответственности, потому что мы экстремистское формирование, по мнению белорусского режима. Подписывайтесь, А таким что? образом вы поддерживаете наш канал. Донаты были за время? Нет. Не было донатов? А нет, подожди, что-то прилетело. А Туморью дзякую, 10 евро, дзякую Спасибо. вам, вялікі. Дзякуй вялікі. Тут, значит, а что ведущие? Ведущие себе что-нибудь скажут, что они думают, там, вот, там, то, все. Я очень просто напрыканцы. Ебошить надо орков русских на территории Украины, и не только. Куда вторгнуться, там и ебошить. До последнего орка. Вот моя позиция. По Тра-ля-ля. моўнаму пытанню, да. И по моўнаму пытанню таксама. И только тут даже без сарказма обошлось. Видите, Марина тоже разделяет эту позицию. Разделяет. Марина Ментусова. Константин Каверин. Увидимся завтра. Пока.